Зараз ён пацісне вам руку? Я его ненавижу. Атачэнне разумее, што ён робіць? Можа, Макей меня хотел подставить? Ціхановская, праз мяжу. Ну что я буду ее примушать? Яны перамаглі? Так давайте спынемся с гэтым. Наш лёс пакутваць? Мы тут, гаспадары. Вітанкі, цудоўныя паненкі ды панове. Гэта першы ў гісторыі праекта «Жыццё Маліна» выпуск на беларускай мове. І мы запрашаем вас атрымаць асалоду ад яе з колішнім міністрам культуры Паўлам Латушкам. Падпісваемся на наш канал, падпісваемся на мой інстаграм і пачынаем глядзець. Чаму адбылося, што вы 25 год працавалі на дзяржаву? Так на державу. И это нормально. Не на Лукашенку. На державу. Беларусь. Я дзіця адраджэння. Я дзіця таго моманту, калі бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня узвіўся над будынкам урада. І я тады заплакаў, калі вось Верховны Савет прагаласаваў за нацыянальныя сімвалы. Да, для мяне быў жахлівы дзень, калі знялі гэтыя сцягі, нават парвалі на кавалкі. Да. Я не галасаваў за гэты сцяг. Зразумела, як дыпламат, я, конечно, заўсёды выкарыстоўваю яго, і на машыне ён прысутнічаў пры афіцыйных цырымоніях. Ну, гэта прызнак дзяржаўнасці быў. Пагаджаешся ты, не пагаджаешся, но это прызнак дзяржаўнасці. Дарэчы, паглядзіце першыя нашы мітынгі і акцыі. Людзі ж выходзілі таксама і пад гэтымі сцягамі. Да? Так што тут не было ж пытання на той момант сцяга. Зараз сёння гэта выжыванне нацыі. І гэта наш гістарычны сцяг, за які я быў заўсёды, за які я галасаваў. І гэта таксама пытанне выжывання нацыі. Ён ніякі не фашысцкі, ён наш, ён беларускі. І там кроў беларуская на ім. І беларусы з ім змагаліся, і за яго паміралі. І, на жаль, паміраюць сёння. Вось падумайце, за гэты сцяг людзі паміралі сёння. У гэтыя дні, у гэты год. Так што гэта наш сцяг. Мы яго заслужылі. А за той не. Той прыдуманы ў часы Сталіна. Хто за яго паміраў? Хто за яго змагаўся? Не, такога не было. Штучнае штосьці з'явілася. А гэты сцяг мае гісторыю, як і герб. Дарэчы, я памятаю, што я прыхаваў герб пагоні з пасольства Беларусі ў Варшаве і таблічку з гербам пагоня з пасольства Беларусі ў Францыі. Не ведаю, чамусьці да мяне ніхто гэта не змог зрабіць. Ну, я прыхаваў. Мы гэта спісалі. Калі мне ўзбуджаць крымінальную справу за крадзеж, ну, але з цягам часу гэта ўсё можна было спісаць. Так што... І у меня, дарэчы, ёсць пашпарт дыпламатычны Рэспублікі Беларусь з гербам пагоні. І я яго таксама прыхаваў для музея. Як вы лічыце, 25 год працы на дзяржаву неяк уплываюць на вашу рэпутацыю? Ну, я сутыкаюся з гэтым меркаваннем, кажуць, вось недавер, вы же працавалі там на Лукашенку. Ну, па-першае, не знойдзеце слова, дзе я ва хвалу Александру Григорьевичу что-либо говорил, гэта немагчыма знайсці. Ну, калі знойдзеце, пакажыце, я магу растлумачыць. З другого боку, я папрасіў прабачэння за гэта, калі я рабіў памылкі. Найбольш крытыкаваў мяне, найбольш актыўным такім маім крытыкам быў мой старэйшы брат. Ён ніколі не пагаджаўся з тым, што я гэта рабіў. У нас былі за гэтага канфлікты. Я перад ім таксама прашу прабачэння, але ўсё ж такі я стараўся растлумачыць. Ну, калі я беларускамоўны прэс-сакратар, і да мяне не было, і пасля мяне не было, калі я быў міністрам культуры беларускамоўным, калі тут, працуючы на Беласточыне, адкрыў першы культурны цэнтр Беларусі за мяжой, як дыпламатычную установу, і гэта мне ўдалося прасунуць, прабіць праз рашэнне, тады не выглас быў кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта. Калі тут столькі культурных падзей, калектыву, калі ў Францыю колькі прыязджала беларускіх калектываў, тэатраў, ну, мне здаецца, што я, будучы на пасадзе, стараўся шмат рабіць для культуры. Нацыянальная тэатральная прэмія, якую нішчаць, нацыянальная музычная прэмія, шмат замкі Беларусі праект, да, фестывалі, якія з'явіліся. Ну, гэта мой такі маленькі ўнёсак усё ж такі ў нашу дзяржаўнасць. Мне падаецца, што так. Ці пацісне вам руку пры сустрэчы Макей? Я не ведаю, ці я яму пацісну. Таму мне не цікава, ці паціснуць ён мне. Якія у вас думкі наконт Макея? Я думаю, што это здраднік. Здраднік самого сябе, перадусім. Ён здрадзіў самому сябе. Чаму? Растлумачце.
Мне падаецца, што ўнутры ў яго ёсць гэтая прысутнасць разумення беларускасці, важнасці беларускай дзяржаўнасці, культуры, гісторыі. Ён з Гродзеншчыны. Всё ж такі гэта таксама такая земля пладавітая на беларускіх дзеячоў, на разуменне важнасці нацыянальнага свядомасці. Ён штосьці гуляў, конечно, калі быў міністрам замежных спраў, гуляў з замежнымі дыпламатамі, но ён і падтрымліваў практычна ўсе мае праекты, звязаныя з прасоўваннем беларускай культуры. Як калі я быў паслом у Францыі, з міністрам у нас, калі я быў міністрам, у нас былі вельмі цяжкія адносіны, у нас было шмат канфліктаў, але як быў паслом, вельмі падтрымліваў. Мне падавалася на той момант, што гэта было шчыра. Сёння я думаю, што гэта было напалову шчыра, але ўсё ж такі там штосьці ўнутры было. Зараз ён здрадзіў самому сабе. Сыход яго сына з пасады ў МЗС. На гэта трэба звяртаць увагу? Да. Чаму? Таму што ў сям'і, значыцца, зусім іншая атмасфера была. Мы ж разумеем з вами, адны мы можам быць перад дыктатарам, а іншыя ў сям'і. І вось тут вось гэты пералом. Вось Латушка праз гэта пераступіў. Бо ў сям'і ж мы ведалі, што я же говорил, что я его ненавижу, я его презираю. Я говорил эти слова. Я не знаю, записывались они, не записывались. Это знали все мои друзья. Об этом знали коллеги даже в правительстве, потому что мы не раз обсуждали. Его ненавидят даже те, которые рядом работают с ним. И сегодня именно так к нему и относятся. Вопрос страха, переступишь ты или нет эту линию. Я переступил. Что за люди сегодня складаюць атачэнне Лукашенко? Ой, там, калі мы паглядзім, калі я вярнуўся вось з Парыжа, я быў просто шакіраваны. Там усе ў пагонах. Там практычна, калі ты сидзіш у гарнітуры, тут пагоны, там дзесьці, вось яны тут. Ну. И ну все, это одни войсковые, вот такие люди. А не ў пагонах Наталья Ивановна Качанова. Вы можете растлумачыць, як яна па кар'ернай лесвіцы так рушыла? Ну, она же певунья. Ну, она ж вельмі можа так падысці. Тое, што хоча чалавек, дыктатар, пачуць, это очень сладкие слова, восхищение. Кожнаму чалавеку гэта падабаецца, правда? Ну, кожнаму, калі падыходзіць, сказаць, ну, вы ж такі геніальны, вы же супер журналіст, ну, з вами так цікава размаўляць. І у вас такія эфіры, вы ведаеце, я глядзеў, у вас усё цудоўна, правда? Ну, вы разумееце, што я зараз гуляю, это будзе хлусня. Будете у меня премьером, когда я стану диктатором, хорошо. Добра. Вось яна ўмее падысці, яна ўмее. А пазней, і гэта яна робіць перад ім, а ўжо вакол яе яна ўсіх будзе прэсаваць, ціснуць, выжимаць усе сокі, караць і паказваць. І ён такіх любіць, што вось побач з ім такі чалавек вельмі да яго прыхільны, а там яна паказвае сілу ад яго імя. А вы лічыце, што атачэнне разумее, што ён робіць зараз? Абсолютно. Ні малейшага сумнення. І вельмі шмат людзей, я скажу так, па урадам, у якіх я працаваў, ці урадам, бо некалькіх было, быў Сідорска ўрад, Мясніковіча ўрад, пазней ураду Румаса, калі я быў амбасадарам. Шмат людзей выходзіла рознымі крыніцамі, перадавала мне інфармацыю. Все разумеюць. Ну, жах у тым, што все баяцца. Вось гэта, яны баяцца пераступіць гэтую лінію. Дарэчы, Румас, чаму вам ён не дазволіў у бізнес ісці, а Румасу нібыта дазволіў? Ну, прасіўся доўга. Ён жа прыйшоў з бізнеса, да? Ён жа быў уже кіраўніком банка. Пазней жа ён стаў віцэ-прэм'ерам, і пазней ён банк узначаліў пасля віцэ-прэм'ера і стаў прэм'ер-міністрам. То есть як бы ён вярнуўся зноў жа такі ў банк. Ну, па-першае, Румас інтэлігентны чалавек даволі. Ён разлічвалі на тое, што яго прыход як ліберальнага погляда ў чалавека, дарэчы, яны ў звязкі Мясніковіч, Румас спрабавалі зрабіць жа гэтую рэформу даволі ліберальную на першыя месяцы працы, но это было адкінута Лукашэнкам, і гэта было нерэальна, бо Лукашенко не ўспрымае ўвогуле рыначных падыходаў развіцця эканомікі. Ну і пазней ён папрасіўся, я думаю, што гэта прыйшло. Ён прыходзіў у Купалаўскі тэатр, будучы прэм'ерам, на юбілей Геннадзія Аўсянікава, народнага артыста СССР, ну, які я застаўся ў Купалаўскім тэатры. Ну, мая павага да яго не паменшылася. Гэта вялікі артыст. Тое, што ён заняў грамадска-палітычную пазіцыю іншую, гэта яго права, яго сумленне. Але як артыст, гэта вялікі артыст. І я
пабачыў па размове па яго вачах, што яму было вельмі псіхалагічна цяжка. Румас. Вы прэм'еру. запрашалі Румаса у НАУ, напрыклад, ці неяк дапамагчы сваім досведам рэвалюцыі? Я скажу толькі адно, у нас былі размовы. Но не пра НАУ, не пра гэта нічого. А пра што? Просто размовы. Я вам прапаную бліц песімісту. Час ад часу у вас з'яўляецца адчуванне, што ўсё гэта не мае сэнсу? Не, ніколі. Чаму? Я перакананы ў тым, што мы робім правільную справу. Вы не баіцеся, што трэнд на падтрымку беларусаў скончыцца, завершыцца? Я за гэта перажываю, але буду рабіць усё, каб так не адбылося. Зменаў не будзе? Будуць. Чаму? Таму што гэта натуральны працэс. Калісьці мне адзін высокапастаўлены замежны дыпламат мне маладому паслу сказаў, што ў Беларусі наступуць змены, бо яны будуць нават проста на падставе фізіялагічных прычынаў. Я не лічу, што трэба чакаць фізіялогіі, трэба працаваць на рэальнасць і трэба рабіць гэта самім. Яны перамаглі? Не. Тлумачце. Яны, ну, калі мы кажам пра агульную справу, напэўна, не. Можа, маленькую нейкую бітву, так. Гэта штучная, вонкавая, як бы перамога часовая, якая перайдзе у поўнае паражэнне. Я фактычна сказаў пасля прэс-канферэнцыі Пуціна-Лукашенка, гэта канец, гэта не пачатак. Гэта людзі з той эпохі. Все, я зразумеў. Калі хтосьці перажываць пачаў, да, я перажываю за сённяшнюю Беларусь, за незалежнасць, за суверэнітэт, я буду весці барацьбу, наколькі это магчыма, як палітык, і пераконваць нас усіх у тым, што трэба за гэта змагацца, бо гэта самае вартаснае, што для нас ёсць сёння, але гэта людзі мінулай эпохі, я гэта зразумеў. Наш лёс пакутваць? Ну, вы ведаеце, беларускі народ заўсёды. Чалавек шчаслівы імгненнямі, а не шчаслівы гадзінамі. Але гэтыя імгненні шчасця даюць нам веру ў тое, што мы павінны жыць і змагацца. Я перакананы ў тым, што вось гэтыя пакуты, праз іх трэба прайсці, каб атрымаць гэтае шчасце. А Лукашенко Дай Божа, што яно не будзе імгненнямі. Лукашенко з намі да смерці? Ну, пытанне якое? Вы ж не сказалі Лукашенко. Нет, вы пасаду не назвалі. Ён зыдзе з гэтай пасады. А калі яго смерць наступіць, я не ведаю. Толькі Бог гэта ведае. А калі Беларусь стане часткай Расіі? Ніколі. Чаму? Таму, што мы беларусы, і мы не дазволім гэтага. Таму што, ну, праўда, гэта 30 гадоў мы ўжо сфарміравалі сваё разуменне дзяржаўнасці, нацыі, культурнай тоеснасці, самасвядомасці. Я ведаю, што, ну, калі вы сёння выйдзеце на вуліцы Мінска і запытаеце, ці гатовы беларусы жыць пад Расіяй? Не. Гэта памылкова, гэта стратэгічная памылка Расійскай Федэрацыі, кана лічыць, што можна паўтарыць сцэнарый Крыма. Пры ўсёй павазе да нашых украінскіх сяброў, разумеючы, што Крым з'яўляецца тэрыторыі Украіны, і мы павінны гэта абсалютна ясна казаць. Я, дарэчы, казаў гэта ў Парыжы, калі сярод дыпламатаў мы абмяркоўвалі гэта пытанне, беларускіх дыпламатаў. Не шмат было гатовых тады нават падтрымаць украінцаў. Я быў гэтаму здзіўлены. Я казаў, заўтра будзе гомель. Што вы на гэта скажаце? Падставы і прычыны знайсці можа заўсёды сусед той ці іншы, чаму гэта тэрыторыя павінна належыць ім, а не нам. Але тая грамадская сітуацыя, якая ёсць сёння ў Беларусі, яна не такая сітуацыя, як у Крыму. Тут ніхто не будзе апладзіраваць рускім салдатам ці акупацыі Расіі і тэрыторыі Беларусі. Гэта нерэальна. Калі расійскія стратэгіі лічаць гэта магчымым, ну, яны памыляюцца. Калі яны выпрацавалі іншую стратэгію, то мы разумеем, што гэта іншая стратэгія інкарпарацыі, частка за часткаю, пазіцыя за пазіцыю, каб пераймаць, а пазней ўжо вырашыць тое пытанне, якое паставілі на мэце. Пытанне яснае. Беларусь павінна быць уключана ў склад Расійскай Федэрацыі. У мяне ілюзій няма, але так не будзе. Бабарыка будзе сядзець 14 гадоў? Не будзе сядзець 14 гадоў. Бо тут ёсць, ну, некалькі варыянтаў. Нават вернемся да прапановы Іларыонава альбо да нашай прапановы, якую я казаў. Ёсць 3 прапановы з боку Іларыонава, ёсць наш падыход. Так што гэта будзе раней. Але дзеля таго, каб так не сталося, не трэба проста
Языком молоть. Трэба просто брацца і рабіць усім нам разам. Калі мы рыхтуемся да страйку, значыць мы павінны упісвацца ў гэта і рыхтавацца да сапраўднага страйку. Калі мы рыхтуемся да плану перамога, значыць мы ўсе павінны ўпісвацца ў перамога.орг і там быць і гатовым у той момант, куды будзе патрэба пайсці і выказаць сваю думку. Вы ведаеце, часто мне пытаюць, ці вы не баіцеся крытыкі. Крытыкаваць крытыкі я не баюся, бо фактычна можна нічога не казаць, можна нічога не рабіць, можа быць нікім тады табе не будуць крытыкаваць. Крытыкуйце мяне, калі я не маю рацыі. Але ці ёсць у нас іншы выхад, каб вызваліць Бабарыку? Бо мы за яго пайшлі, мы за ім пайшлі. Мы яго кінем за гэтымі кратамі. Мы кінем Марыю Калеснікаву, якая рвала пашпарт на мяжы. Чаму яна рвала? Бо яна была ўпэўнена, што беларусы заўтра прыйдуць на акрэсціны і вызваляць. Мы не прыйшлі, мы не зрабілі. Мы дазволім, каб яна прасидзела гэтых 11 гадоў. Я лічу, што не, мы не маем права. А колькі такіх? А Павел Северынец, а Статкевич, колькі хлопцаў, дзяўчат зараз сядзіць у турмах, правда? Давайте збіраць волю ў кулак. Трэба сабраць волю ў кулак, нам трэба будзе выйсці на страйк, выйсці на актыўныя дзеянні і пераламіць гэтую сітуацыю. Калі мы гэта не зробім, што, мы здраднікі. Значыць, мы здрадзілі самі сабе. Мы будзем такімі, як Макей. Мы будзем здраднікамі саміх сабе. Галезін з'ехаў у 2010 годзе на некалькі месяцаў, але ж да гэтага часу ў замежжы. Іншая сітуацыя. Якім вы бачыце Паўла Латушку у 2031 годзе? Я думаю, што некалькі ёсць варыянтаў. Якія, калі хутка? Дом каля Белавежскай пушчы, пішу мемуары. Вы да мяне прыязджаеце, мы з вамі робім інтэрв'ю, як гэта было, як гэта ўсё ж такі сталася. Другі варыянт. Я член урада незалежнай краіны. Не ведаю, якая это будзе пасада. Трэці варыянт. Я дэпутат парламента. Я пераконваю сваіх калег па парламенту ў тым, што трэба рабіць, варта рабіць гэта ці іншы. Чацвёртае, хто ведае, толькі Бог. Ці будзе першае, другое, трэцяе, ці будзе чацвёртае. А вы вернецеся ў Беларусь, калі ўсё застанецца так, як ёсць? На сённяшні дзень гэта немагчыма, бо магчыма толькі калі адбудзецца сапраўды ўздым у Беларусі, я буду гатовы рызыкаваць. Калі ўсё скончыцца? Я не Господь Бог, я не магу сказаць. Чым ўсё скончыцца? Будзе станоўчы вынік, перамогай. Як вы пазнаёміліся з Ціханаўскай і калі гэта было? Со Светланой Тихановской, конечно, завочна, як і все мы, по тэлебачанні, по YouTube-каналах, і мы глядзелі, і было шмат дыскусій на той момант, ці галасаваць, ці не галасаваць. Для мяне не было сумневу, трэба галасаваць. Зразумела, што мы тады галасавалі... Вы галасавалі за яе? Да, я галасаваў за яе, я апрануў, я казаў, белую кашулю, пайшоў на выбарчы ўчастак у Ждановічах, і там, дарэчы, маё прозвішча было вялікімі літарамі, чорным выдзелена ў спісе тых, хто галасаваў. Я запытаўся яшчэ ў чальцоў на выбарчай камісіі, а што ж такая павага, чаму я такая моя... Асабліва паважаных людзей мы заўсёды адзначаем. Выходзячы з участка да галасавання, там сядзелі хлопцы маладыя, я думаю, што з чесных людзей. Я ім паказаў, вось, глядзіце. Яны сказалі, дзякуй, спадар Павел. Белая кашуля, то есть у меня не было гэтай матулі, я пазней павязаў гэта хустку на беларускую, такую белую. Вось. І я прагаласаваў за Светлану. Конечно, разумеючы, тады мы все разумелі, што нам трэба паказаць Лукашэнку яго месца, што ён больш не павінен быць кіраўніком дзяржавы. Я не шкадую аб гэтым ніколі. Я, дарэчы, таксама гэта кажу, што я яе выбаршчык. Я за яе галасаваў. Вы памятаеце першую сустрэчу? А першая сустрэча, так, першая была ідэя, каб паспрабаваць пазваніць ёй, каб яна вярнулася ў Беларусь. Калі я уже стаў членам Коордынацыйнай рады, не хапіла мне, можа, мужнасці, часу. Я не ведаю, я не пазваніў. Не факт, што, можа, яна тады і ўспрыняла бы маю прапанову. Пазней, калі я ўжо вымушана аказаўся ў Польшы, адразу я паехаў у Вільню. Это была сустрэча тут у Міністэрстве замежных спраў Польшы, а пазней адразу ўжо ўначы я паехаў у Вільню, і мы сустрэліся з ёй вечарам і селі і паразмаўлялі сам-насам. Як пайшла размова?
Вельмі станоўча. Я скажу, ну я не ведаю, ці мае права расказваць пра гэта, там можа трэба запытацца у Светланы. Яна мне тады спытала адно, што мне так запала вось у памяць, ці патрэбна мне інаугуравацца на пасаду прэзідэнта. Ведаеце, што я сказаў? Што да. Не? Я сказаў, не паверу. У той момант у мяне было ўражанне, што ну, чамусьці я думаў, што не будзе ўспрынята гэта грамадствам, не будзе веры ў гэтай поўнай. Это была моя памылка. Я прызнаюся. Я павінен нават папрасіць прабачэння ў Светланы. Я павінен быў тады сказаць, трэба, варта, зараз, заўтра, раніцай рабіць. Ну, мы разумныя заднім умом. Да. Пазней, конечно, ўжо прыехаўшы наступны раз, праз тыдзень, бадай жа, у Вільню, я вельмі моцна агітаваў яе, каб яна станавілася прэзідэнтам, каб адбылася інаугурацыя. Мы распісалі нават усю працэдуру інаугурацыі ад пачатку да канца і размаўлялі з ёй. А можете распавесці? Што? Гэта як адбываецца, гэта працэдура? Інаугурацыя? Гэта як у ЗША паказваюць па тэлебачанню? Ну не, ну можа не зусім. Я так уже дакладна. Гэта засталося ў архівах. Дарэчы, вось музей вольнай Беларусі, які мы ствараем, як народнае антыкрызіснае ўправленне, запрашаю ўсіх перадаваць, накопліваць, бо я думаю, што это будзе самы цікавы музей для ўсіх нас, для нашых дзяцей, унукаў, дзесяцігоддзя, можа, стагоддзя. Салідарнасць у Гданьску. Да, так гэта будзе такой музей славы беларускай, да. Вось, і там быў распісаны гэты пратакол, конечно, дзе гэта павінна адбыцца, прамая трансляцыя, па ўсіх YouTube-каналах, па ўсіх даступных сродках масавай інфармацыі, пра вялікай колькасці дыаспоры. Тады, конечно, мы планавалі першы варыянт, гэта было ў Вільні, з запрашэннем кіраўнікоў замежных дзяржаў, магчыма, міністраў замежных спраў на мінімальным узроўні гэта паслы, гэта, дарэчы, дыпламатычная практыка. Кіраўнікі дзяржаў вельмі рэдка ездзяць на інаугурацыі, а паслы ў гэтай сітуацыі был абсалютна прымальна. Гэта прысутнасць святароў і праваслаўнага, і каталіцкага абавязкова, гэта статут Вялікага княства літоўскага. Ну, побач з Канстытуцыяй, конечно, зразумела, што Канстытуцыя таксама, як бы мы да яе сённяшняй не ставіліся, но это асноўны закон Беларусі. Калі ўсё ж таки мы заходзім з легітымнасці улады. Улада ўвогуле легітымна ад народа, да? І вось народ дае гэты крыніцу для ўлады. Вялікая колькасць людзей у Вільні, прадстаўнікі дыаспор з розных краінаў свету, у Беларусі давала нам такую магчымасць. Ну і пазней прызначэнне ўрада, прызначэнне пратапарламента і стварэнне альтэрнатыўнай дзяржавы. Гэта было ўсё распісана дакладна, крок бай крок, за кожны стэп бай стэп, як кажуць англічане. Пазней была дыскусія, ўжо наступны раз, калі мы прыязджалі, ці не варта гэта зрабіць у Мінску. І гэта таксама разглядалася. І мы думалі ў той момант пра Купалаўскі, што гэта, магчыма, адбудзецца ў Купалаўскім тэатры. Каб сабраць людзей, вялікую хвалю, магутную сілу беларускіх людзей, але трэба было б дабрацца да Мінска. І тут з лагістыкай была праблема. Да, разглядаўся нават чартарны самалёт, але зразумела, што трэба падаць спісак асобаў, і яго б не пасадзілі ў Мінску, яго пасадзілі па мачулішчах, разглядаўся і цягнік, разглядаўся і падтрымка нашых аўтамабілістаў. Вось, так што гэта дыскутавалася, абмяркоўвалася. А як вы гэта уяўляеце? Ціхановская, праз мяжу. У той момант мне падавалася, нам падавалася, скажу так, гэта нават не была, вось выезд у Беларусь, гэта не была моя прапанова, гэта была прапанова іншых нашых калег па дэмакратычнаму руху, але мы тады нават зрабілі галасаванне, я прагаласаваў за. Я быў гатовы да гэтага. Навошта гэта ўсё? Навошта інаугурацыя? Вы ведаеце... І зараз яна патрэбна? Зараз гэта цяжка зрабіць. І я разумею Светлану, чаму яна зараз не гатова пра гэта размаўляць. Гэта цяжка зрабіць, бо, конечно, вось той момант, першая, ну, моя памылка, сваю частку адказнасці я павінен несці, хаця, ну, я не думаю, што маё слово было там вырашальным у гэты момант, да? Але ўсё ж такі пазней негатоўнасць і вось зацягванне гэта ў часе прывяло да той сітуацыі, якую мы маем. Але гэта стварыла сітуацыю дуалізма улады. Ёсць функцыянальная ўлада, якой мае Лукашенко. Ён функцыянальна кантралюе Беларусь. Ну, для гэта нікого не сакрэт. Чаму? Таму што ён кантралюе войска, спецыяльныя сілы, Міністэрства ўнутраных спраў. Калі б у яго гэтага не было, я ўпэўнены, ўсе
дзяржаўныя установы, мясцовыя, пазней прадпрыемствы і гэтак далей, грамадскі сектар, гэта ўсе абсалютна людзі гатовы былі перайсці пад падпарадкаванне Светланы Ціханаўскай. Толькі дзякуючы менавіта сіле ён утрымлівае гэту ўладу да гэтага моманту. Ёсць легітымная ўлада ў Ціханаўскай, якая атрымала большасць галасцоў. Можам даказаць ад супрацьлеглага, што яна з'яўляецца прэзідэнтам. Па што Лукашенко знішчыў бюлетэні, калі ён перамог? Па што Лукашенко знішчыў пратаколы, калі ён перамог? Чаму Лукашенко не паказаў на выбарчых участках пратаколы, калі ён перамог? Да, ёсць, памятаеце, у школе мы вучыліся, да? Доказательства ад противоположного в геометрии. Да, от противного, да, в геометрии, да. Так что вось глядзіце, гэта вось можна нават ад гэтага даказваць. Можна праз пазітыўныя дадзеныя грамадзянскія ініцыятывы, голас, честныя людзі, зубар, сабраць гэту інфармацыю. Шмат пацверджанняў, што яна абраная прэзідэнтам. І ў той момант, конечно, гэта была бы такая сітуацыя дуалізма, моцны выхад, гэта яшчэ больш матывуе людзей да дзеяння, да рэалізацыі менавіта гэтай мэты, да якой мы ўсе з вами шлі. Што у нас новый прэзідэнт, у нас новае кіраўніцтва. Мы прызначаем новыя выбары, выбіраем дэмакратычным шляхам ужо наступнага прэзідэнта. Мяняем канстытуцыю, перавыбіраем парламент і ідзем гэтым шляхам. Зараз, конечно, я просто рассказываю, каб таксама людзі ведалі, што гэта было прадметам абмеркавання. Гэта канкрэтна абмяркоўвалася. Это не просто былі такія, сустрэліся, так паговорылі, разышліся. Гэта былі дыскусіі і моцныя, можа, трошкі на канфлікце. Ну, вось гэта разглядалася. Сёння бы, напрыклад, пытанне са сродкамі з Міжнароднага валютнага фонда, якія атрымлівае Лукашенко, не стаяла бы, бо была бы дуалізм улады. У Венесуэле як адбылася сітуацыя? З аднаго боку, Еўрапейскі Саюз не прызнаў Гуайдо прэзідэнтам. З другого боку, ён і не прызнаў Мадуру. І вось гэта пазбавіла магчымасці в Венесуэле атрымліваць дафінансаванне з боку Міжнароднага валютнага фонда. Мы зараз ставім пытанне нелегітымнасці, але тут не хапае пакуль у нашых партнёраў палітычнай волі. Бо павінна быць палітычная воля ў Злучаных Штатах Амерыкі, палітычная воля ў Еўрапейскага Саюза, ў буйнейшых краінаў свету, каб сказаць, што ён не прызнаны ўрад, не прызнаны Лукашенко і кіраўнік. Ён нелегітымны, гэта ўсе разумеюць. Ён абраны нелегітымны. Але вось перайсці трэба на гэту самую высокую лінію непрызнання. Якія у вас думкі наконт прагрэсу Ціханаўскай? Ці ён ёсць? Напэўна, безумоўна. Это ж відавочна. Якія прыклады? Гэта асоба, якая з'яўляецца партнёрам для размоваў на высокім, на самым вышэйшым узроўні ў свеце. І яна гэта даказала. Я гэта бачу сваімі вачыма. І мы ўсе гэта бачылі. Гэта чалавек, які на роўных можа размаўляць і прадстаўляць краіну, інтарэсы беларускага грамадства. Вы на сувязі? Конечно. Што гэта за контакт? Сяброўскі? Не, я не буду тут хлусіць, няма сяброўства, но чаму яно павінна было з'явіцца? Ну, тэарэтычна, заўсёды можа з'явіцца з кожным чалавекам, да? Але гэта рабочае пытанне. Гэта зумы, это ёсць мабільная, конечно, сувязь. А што у вас за перапіска? Ну, напрыклад, калі яна сустрэлася з Байденам, я ёй напісаў: я віншую вас, Светлана, гэта вельмі важна, гэта перамога вось у гэты момант, як бы сказаць. Яна мне адказала: гэта наша сумесная перамога. Ну, это было прыемна. З аднаго боку, я лічу важным ей сказаць, што гэта сапраўды цяжка каштавала, гэта трэба было зрабіць, каб на вышэйшым палітычным узроўні ў свеце прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, самы буйной, самы ўплывовай краіны ў свеце, дае падтрымку праз сустрэчу Светланы Ціханаўскай для беларусаў. Пагадзіце, гэта важны імпульс. Галоўнае зараз, як мы далей будзем рухацца. Што датычыцца атачэння Святланы, што вы думаеце наконт уплыву на яе Франак Вячоркі? Ну, калі не абразіць на мяне Франак, я калісьці сказаў, што ён кардынал. Ці ён белы кардынал, залежыць ад яго. А што гэта значыць? Я думаю, што ён разумець, кожны разумець. Зразумела, што кожны чалавек мае дарацыю. У кагосьці дарацыя можа быць жонка, муж, у кагосьці па працы могуць быць дарацыі. І дарацыі, конечно, выказваючы сваё меркаванне, калі хочуць альбо і не хочуць, яны маюць уплыў на прыняцце тых ці іншых рашэнняў. І вось
тут вельмі важна, што раюць, вельмі важна, да чаго накіроўваюць, бо вы ведаеце пазіцыю народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Мы заходзім з падыхода дзеянняў. Нам трэба ставіць мэту, і мы павінны ісці да гэтай мэты. Мы не бярем лёгкіх задач. І вось пытанне непрызнання ці прызнання Лукашэнкі міжнародным тэрарыстам, што з'яўляецца у нас галоўнымі зараз пытаннямі, гэта не лёгкія задачы. Ніхто не гарантуе, што будзе поспех. А мы і не прыйшлі сюды за тое, каб займацца славай, іміджам. Мы прыйшлі для таго, каб ставіць задачы і спрабаваць усімі намаганнямі да іх дайсці. Ну, не атрымаецца. Ну што, значыцца, мы не ў стане гэта былі зрабіць. Значыцца, берем другую задачу. Ну, калі ўжо і зноў не атрымаецца, ну, значыцца, тады мы не тыя людзі, якія тут павінны працаваць. Значыцца, мы саступім іншым. Будуць іншыя. Калі ласка. Я заўсёды кажу, калі хтосьці гатовы прыйсці, стаць побач, калі ласка. Калі хтосьці стаць гатовы наперадзе, калі ласка. У меня няма ніякіх амбіцыяў. Я ніколі не ставіў пытання стаць, скажем так, побач Ціханаўскай у адной лініі. Я гатоў стаяць трошкі ад яе, бо яна лідар. А я павінен падтрымліваць і дапамагаць. І тое самае, вось якраз такі тут у нас ёсць разуменне, што трэба больш рызыкаваць, трэба больш займацца палітыкай. Можа, у гэта інвеставаць максімальныя высілкі. Рызыка ў палітыкі, яна заўсёды апраўдана. Яна можа быць кантраляваная, можа быць некантраляваная. Яна можа быць ад адчаю, а можа быць спрагназаваная. Ну, якая заўгодна, але рызыку можна тут фільтраваць, якую ее трэба мець і трэба ставіць. І я лічу, што калі мы вядзем барацьбу з такой дыктатарскай, магутнай машынай, імперыяй дыктатуры, якую ён стварыў, мікраімперыяй дыктатуры, мы павінны рызыкаваць. Мы павінны ставіць вышэй задачы, ісці, калі хочаце, не гледзячы ні на што, можа, трошкі нахабства не хапае, і ісці да гэтай мэты. Бо дыктатар робіць 100 крокаў і не глядзіць на тое. Адпаведна гэта справам. Церпяць людзі ці не церпяць. Дэмакрата гэта не дапускае. Але дэмакраты, праблема ў тым, што дэмакраты зробяць паўкрока і вагаюцца, нават у рамках дазволенага, ці зрабіць гэты крок наперад яшчэ. І гэта праблема, можа, дзесьці і ў нас існуе, і гэта праблема і ў нашых партнёраў, як мы бачым. Бо яны вагаюцца, бо не нашкодзіць свайму грамадству, перадусім думаюць, не нашкодзіць рэпутацыі, нейкім іншым інтарэсам. І вось гэтага паўкрока, як заўсёды, не хапае. І я прапаноўваю менавіта і Франыку, які разумны чалавек, ён умее слухаць, аналізаваць. Давайце рабіць хутчэй гэты крок. І яшчэ наступны крок. І як ён рэагуе? Ну, я думаю, што ў яго лепш запытацца. Ну, мне падаецца, збоку я гляджу на гэтую сітуацыю, што філасофія прынцыпова розная ў Варшавы і ў Вільнюса. Ну, я не хацеў, каб нас называлі Варшава і Вільнюс, мы беларусы. Мэта аднолькавая, да. Але намаганні вы ажыццяўляеце розныя. Да, ну, просто, конечно, там мандат ёсць, там ёсць легітымнасць, там ёсць палітычнае прызнанне, рэсурс даволі моцны. Мы як каманда, якая дапамагае, да? І мы, конечно, не можам мець такую сілу прабіцця, як якую мае каманда ў Вільні. І гэта натуральна. І ніхто гэтым не спрабуе канкураваць. І ніхто не хоча заняць там месца. Ці аддайце нам кавалачак гэтай легітымнасці. Дайце нам трошачкі мандату. Мы тут з ім пабегаем і пастараемся зрабіць больш. Не, мы просто кажам, што давайце рабіць разам, рабіць мацней, хутчэй, эфектыўней. Такое, можа, адбываецца час ад часу рознае ўспрыняцце. Гэта таксама дэмакраты, гэта нармальны працэс. Я перажываю, што, можа быць, нас у гэтым сэнсе не чуюць заўсёды, не гатовы рухацца хутчэй. За гэта я моцна перажываю. Гэта так. То бок, тое, што НАК не стаў урадам Ціханаўскай, гэта вас якімсьці чынам канае? Не, абсалютна. Да я, калі нават абмяркоўваўся, гэтае пытанне ніколі не ставіў у парадак дня, што там Латушка павінен быць кіраўніком нейкага ўраду ў выгнанні. Не. Дарэчы, тады была таксама дыскусія на гэты конт. А як беларусы паставяцца да гэтага?
Бо калі гэта кароткая гісторыя, гэта нармальна, да? То есть мы разумеем, што вось ёсць прэзідэнт, ствараецца ўрад у выгнанні, і гэты ўрад, дзякуючы уже максімалізацыі інструментаў унутры знешніх інструментаў уплыву і ў тым ліку унутры Беларусі, прыводзіць хутчэй да чаго, што ён вяртаецца ў Беларусь, ён пераязджае ў Беларусь і прымае краіну. Бо адно справа, вось ставіцца пытанне, ну добра, вы перамаглі, рэвалюцыя, прыехалі ў Мінск, што вы робіце? Хто ў якое міністэрства ідзе, хто якой дзяржаўнай установай пачынае кіраваць, хто прыходзіць да таго міністра, якога ж не абавязкова там, ну, міністра аховы навакольнага асяроддзя, яго што трэба адразу ў кайданкі і выкідваць? Не, да яго трэба прыйсці і сказаць: шаноўны, твой час скончыўся, вось ёсць новы часовы ўрад, да? Значыцца, пасунься з крэсла, мы пачынаем супрацоўнічаць, але ён павінен перадаць нейкія хаця бы там фінансавыя дакументы, інструменты там і гэтак далей, да? Ну вось, таму ніколі не ставілася гэта пытанне так, што тут хтосьці хоча нейкай пасады. Нават мы думалі: о не, беларусы да гэта паставяцца дрэнна, ну які ўрад у выгнанні, ну што, яны ж пра пасады кажуць. Ніколі ў народным антыкрызісным управленні не было парадку дня, ні пытання ніводнай пасады, ніколі. Ніколі. Калі бы Светлана вырашыла стварыць ўрад, яна бы прымала гэтае рашэнне. Ну не латушка. Вы... І я бы падпарадкаваўся без усялякіх пытанняў. Бо сістэма, мы змагаем з сістэмай. Сістэму перамагчы павінна і можа, і больш эфектыўна можа перамагчы толькі сістэма. І вось гэта пытанне кіравання, дзяржаўнага кіравання. І шмат хто мае меркаванне, што здаецца, што латушка разумее, што ён мае досвед, таксама і дзяржаўнай працы, што ён больш кваліфікаваны. І нібыта ён разумее, што таксама яго каманда больш кваліфікаваная, але ж мандату няма. І нібыта гэта атрымліваецца, што гэта ёсць нейкая рэўнасць. Ці гэта праўда? Наша рэўнасць і да нас рэўнасць. Ваша. Не, абсалютна. Мы прыходзім з праектамі, за якімі гатовы стаяць і працаваць. Якая рэўнасць? Мы проста працуем. Мы гатовы працаваць яшчэ больш. Панства, калі ласка, зрабіце ўсё, як мае быць. Падпіска, каментар, падабайка. Мы будзем вельмі ўдзячныя. Я хацеў запытаць вас аб тым меркаванні, што лічыцца, нібыта ў палітыку павінны ісці забяспечаныя людзі. Што ў вас датычыцца? Наколькі вы забяспечаны зараз? Я калі закончыў сваю працу ў Францыі, я нават думаў, вось, ну, у меня ёсць ужо назапашаныя сродкі, ёсць дом, я магу прадаць дом, магу взяць гэтыя сродкі, купіць маленькі домик дзесьці, да, і жыць, нічога не рабіць. Ну, мне сказалі, нават так жартаваў заўсёды каля акеана ў Партугаліі, бо я быў паслом у Партугаліі, прыгожая краіна. Ну, і кажуць: ну, добра, сябры, ну, колькі ты там пражывеш? Месяц, два, з тваім характарам, ты больш вытрымаеш. На сённяшні дзень так сапраўды я часткова нават фінансую, можа гэта гучыць вельмі громка, але часткова аддаю нават свае прыватныя зберажэнні для таго, каб каманда народнага антыкрызіснага ўправлення існавала. Гэта адказ усім прапагандыстам, каб не сказаць уже больш бруднае слово, наконт таго, хто нам плоціць заробкі. Гэта даволі цяжкая фінансавая сітуацыя. Грамадскія ініцыятывы, яны зразумела падтрымліваюцца, бо дапамога рэпрэсаваным, дапамога тым, хто церпіць сродкаў масавай інфармацыі. Гэта натуральны працэс, гэта існавала заўсёды ва ўсім свеце. Гэта грамадскія ініцыятывы падтрымліваюцца з пункту гледжання фондаў. Палітычныя інстытуты не. Бо гэта ўмяшальніцтва ў справы іншай краіны. І тут ёсць праблема. Да? Сапраўды для нас гэта праблема. Ну, але мы так стараемся трымацца. Дыаспара дапамагае. Добра. Самы вялікі заробак, які ў вас быў падчас працы на дзяржаву? 5,5 тысяч еўра – гэта заробак, і плюс я здаваў дом легальна, афіцыйна, так што сума выходзіла такая даволі добрая. Якія у вас зносіны ўвогуле з грашыма? Я не думаю пра іх. Ну, мне, правда, нават няма часу, калі іх траціць, і калі яны зыходзяць, ну і зыходзяць. Вось і ўсё. А што ты затратаў? Ну, напрыклад, самае вялікае за апошні час? Касцюм купіў сабе. Гарнітур, да? Да, гарнітур. Добрай фірмы купіў, да. Бо калі ўсё ж такі ходзіш на сустрэчы, ну, трэба, ну, не па адзежцы, конечно, успрымаюць, але ўсё ж такі трэба, ну, мець нейкую форму. Ты ўсё ж такі дыпламат, быў міністрам, членам урада. І колькі ён каштаваў? Зараз скажу, 350 еўра, можа так. Як вы адрэагавалі, калі пачулі навіны пра абвінавачванне ў ваш бок?
Што гэта быў за дзень, якія былі абставіны? Ну, вы ведаеце, гэта калі адбываліся першы крымінальны артыкул, гэта яшчэ было ў Беларусі, калі была ўзбуджана крымінальная справа па факце стварэння каардынацыйнай рады, і нас запрашалі ў следчы камітэт, першую чаргу членаў прэзідыума каардынацыйнага савета. Я памятаю, што вельмі шмат людзей сабралася, калі я прыехаў да следчага камітэта, гэта было вельмі важна. Важная была падтрымка. Я бачыў шмат знаёмых людзей, артыстаў са сферы культуры, журналістаў, якіх я сустракаў на працягу ўсяго свайго дарослага жыцця. І гэта была таксама нейкім сэнсе матывацыя. На той момант я добра ведаў Івана Наркевіча, Наскевіча, прабачце, ён быў тады старшынёй следчага камітэта, і я думаў, што я сустрэнуся з ім у следчым камітэце, задам яму тыя пытанні і скажу яму тое, што я напісаў у смс-цы, што ён вельмі любіў Купалаўскі тэатр. Ён мог патэлефанаваць, прыехаць у Купалаўскі з камандыроўкі і прыйсці проста паглядзець спектакль. Некаторых спектакль ён глядзеў па 10 разоў, але яму сказаў, што прыйдзе час і прыйдзецца паглядзець рэвізора Гоголя. Рэвізор будзе, бо і тады, калі я ішоў у следчы камітэт, я думаў, што у мяне адбудзецца з ім размова. Размовы не адбылося. Было, конечно, 50 на 50 разумення, ці выйду я з следчага камітэта. Я выйшаў. Гэта было зразумела, што можна працягваць барацьбу. Пазней, калі ўжо крымінальныя артыкулы далеталі, і далецеў наступны, калі ўжо ўноч я выехаў з Беларусі, наступнага ранку прыйшла павестка аб тым, што ўзбуджана крымінальная справа, цэнтральным РУ праводзіцца следства, дзеянні папярэднія следству па факце арганізацыі масавых мерапрыемстваў, незаконных. Ну, як вы ведаеце, я прымаў удзел у масавых маніфестацыях, таксама выступаў, но яны вырашылі ўсю адказнасць перакласці на нас, на членаў прэзідыума каардынацыйнага савета. Ужо ў Варшаве далеталі справы, звязаныя і з экстрэмізмам, і з тэрарызмам. Ну, апошняя, конечно, крымінальная справа, дзе упрост напісана ў частцы 3 гэтага крымінальнага артыкула па абвінавачанню ў тэрарызме, захопе ўлады. Там прадугледжана смяротнае пакаранне. Ну, ці скажу, што я быў узрадаваўся гэтаму крымінальному артыкулу, не так, ці я спужаўся, таксама не, але, ну, так трошки цікнула дзесьці. Ну, але зноў-такі, гэта не з'яўляецца дэматывацыяй, гэта з'яўляецца матывацыяй. Тым больш з гэтай хвіліны, зараз, ад сёння, у гэты момант кожны з нас можа пачаць рабіць свет лепшым. Гэта вельмі добра, але улічваючы ўвесь ваш досвед, працу на карысць краіны і тэрарыст, як вам быць тэрарыстам зараз? Ну, гэта дзіўная гісторыя. Сапраўды, я так журналістам ці палітыкам часта кажу, ну, вы размаўляеце з чалавекам, які быў міністрам культуры, пастаянным прадстаўніком Беларусі пры ЮНЕСКО, самай паважанай арганізацыі ў гуманітарнай сферы, міжнароднай арганізацыі, сістэмы арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну, а зараз тэрарыст. Ну, яшчэ, конечно, генеральны дырэктар самага славутага Купалаўскага тэатра і стаў тэрарыстам. Гэта смешна. Конечно, все это выглядае смешна, дзіўна і зразумела, яшчэ раз, можа, паказваючы, напрыклад, праз сябе, наколькі гэты рэжым фактычна з'яўляецца антычалавечым, абсурдным, негуманным, незразумелым, беспадстаўным. Тое, што ён робіць зараз у адносінах да людзей, да беларусаў, гэта жах. Як вы зараз адчуваеце сябе ў Варшаве, што датычыцца бяспекі? По-рознаму, бо пагрозы ідуць, і вы ведаеце, што я падаў адпаведную заяву пра ўзбуджэнне крымінальнай справы ў пракуратуру Польшчы у адносінах да Александра Лукашэнкі, у адносінах да Церцеля, старшыні КДБ, Карпенкова, намесніка міністра ўнутраных спраў, Азаронка, якія пагражалі словамі у адносінах не толькі да мяне, а шмат беларусаў. Я вырашыў, што я павінен взяць на сябе гэтую адказнасць, як палітык падаць адпаведную заяву па гэтым факце. Мы бачым, што гэтыя публічныя заявы не спыняюцца. Вось на мінулым тыдні намеснік дзяржаўнага сакратара Савета бяспекі Арчакоў, бадай жа, да? Ён таксама заявіў, што лідары беларускай апазіцыі будуць гінуць у аўтамабільных катастрофах. Гэтыя ўсе словы, яны думаюць, што кідаюць на вецер. Не, гэтыя ўсе словы з'яўляюцца фактамі для будучых крымінальных справаў у адносінах да іх. Гэта, конечно, скіравана на тое, каб нас напужаць, каб зноў-такі мы перапынілі сваю дзейнасць,
але гэта не дасягае мэты, напэўна. Ёсць, конечно, сітуацыі, калі вось на апошняя буйная маніфестацыя была прымеркавана да 9 жніўня, гадавіны тых падзей, якія адбыліся на Беларусі, выбараў. І падчас маршруту, вось калі мы ішлі ад Палаца навукі і культуры, падыходзілі да пасольства Расіі, а накіроўваліся далей да пасольства Беларусі, да мяне падышоў малады чалавек, які размаўляў са мной на беларускай мове. Ён быў поўнасцю, яго твар быў закрыты маскай. Ён сказаў, што я вам не раю, спадар Павел, хадзіць на маніфестацыі, бо вам усадзяць нож у спіну. Вы не баіцеся гэтага? І я сказаў, ну як палітык я разумею пагрозы, ну я пайшоў у палітыку, але спадзяюся, што вы зараз гэта не зробіце мне. Ён уже адыходзячы сказаў, я не зараблю, але ёсць тыя людзі, якія могуць гэта зрабіць. Ну, кожны можна ацаніць гэты вось мой расповед, да, гэтую канкрэтную сітуацыю, ці павінен чалавек баяцца пасля гэтага. Зразумела, што псіхалагічна гэта ў нейкім сэнсе ўплывае. Но я яшчэ раз вяртаюся да таго, што сказаў. Гэта не дэматывуе. Гэта тым больш павінна матываваць, што з гэтым злачынствам, якім адбываецца злачынствамі на тэрыторыі Беларусі, мы павінны весці барацьбу, і мы павінны прыйсці да перамогі. Што датычыцца вашага досведа асабіста польскага? Вы працавалі ў амбасадзе і вы ведаеце, што тут таксама працуюць спецслужбісты. Улічваючы гэта, вы баіцеся? Ну, я ведаю дакладна, што калі я працаваў амбасадарам, мне саветнік па бяспекі, гэта афіцыйная пасада, яна акрэдытуецца пры спецслужбах, гэты чалавек спецслужбах той краіны, дзе ён знаходзіцца. Яны ў пасольствах, ну, практычна ва ўсіх ёсць. Так што гэта не з'яўляецца ніякай дзяржаўнай таямніцай, гэта ведаюць як мясцовыя спецслужбы, так і нашы спецслужбы пра гэта ведаюць, бо такія ж саветнікі ёсць і ў іншых амбасадах. Я памятаю, што саветнік па бяспекі мне паказаў пісталет, які знаходзіцца на тэрыторыі пасольства Беларусі ў Варшаве, у адпаведным пакоі для перамоваў, у закрытым пакоі. Ён з сейфа дастаў і паказаў мне гэты пісталет. На маё пытанне, ці ён легальна тут знаходзіцца, мне было сказана не. Якая мэта? Ну, на усялякі выпадак. Так што пісталет у пасольстве Беларусі ў Варшаве ёсць, калі яго не звезлі, конечно. Конечно, я перакананы, што ўсе будуць гэта адмаўляць, але я бачыў сваімі вачыма і ведаю, што як пасол я павінен быць пра гэта паінфармаваны, бо неаднойчы былі розныя акцыі вакол пасольства, ну і саветнік па бяспекі лічыў, што гэта можа апошняя зброя, якую ён будзе абараняць пасольства Беларусі ў Варшаве. Смешна гэта ўсё, конечно, выглядае, жудасна, а з іншага боку гэта таксама можа быць патэнцыйнай пагрозай. Але растлумачце мне гэтую сістэму, як яна працуе, для чаго гэтыя людзі яны тут? Вы ведаеце, ну, галоўнае гэта мэта, як бы адкрытая, займацца пытаннямі бяспекі пасольства, як будынка, як установы і супрацоўнікаў пасольства. Дэ-факта ўсё гэта пераўтварылася, я памятаю ўжо з часоў працы ў Францыі, калі я быў амбасадарам, у падыход такі, што яны проста сачылі, кантралявалі перадусім пасла, ці паслоў і дыпламатаў на прадмет, што яны робяць, з кім яны сустракаюцца, як яны сябе паводзяць, які ў іх кантакты і гэтак далей. І фактычна шукалі кампрамат. Вялікі кампрамат, малы кампрамат, і ввогуле, калі яго няма, прыдумвалі гэты кампрамат. Бо ім жа трэба даказаць, што іх сэнс ёсць. Разумееце, бо ну якія тут асаблівыя кантакты са спецслужбамі, калі тут увогуле няма палітычных кантактаў. Значыць, і са спецслужбамі не будзе такіх кантактаў. Яны будуць, калі будуць мінімізіраваныя, да, давесці нейкую негатыўную рэакцыю, негатыўны пасыл, ацэнку. Вось і ўсё. Таму апраўдаць трэба, бо гэта вялікія бюджэты, гэта вельмі вялікія бюджэты, якія выдаткоўвае Беларусь як дзяржава на ўтрыманне гэтых асоб. Можете агучыць прыблізныя лічбы, каб разумець? Ну, я думаю, што ну, калі ў Парыжы такі супрацоўнік мог каштаваць парадка ну, 70 000 еўра, можа 100 000 еўра ў год.
Да, то есть полічыце, калі колькі у нас можа быць этих советнікаў за мяжой, і адразу можна памножыць, колькі дзяржава губляе на гэта ўсё сродкаў. Калі б яны рэальна займаліся бяспекай, калі б рэальна нашым пасольствам хтосьці пагражаў. Яны абараняюцца ад каго? Ад дыаспары беларускай. Так можа лепш з дыаспарай беларускай размаўляць, з імі сустракацца, гутарыць, правда? Можа лепш не ствараць такіх сітуацый, каб патэнцыяльна былі нейкія канфлікты ці пагрозы. Конечно, кожная дзяржава выбірае свой спосаб і метад абароны дыпламатычных установаў. Ну, амерыканцы, напрыклад, маюць марскіх пехацінцаў. Дарэчы, адзінае пасольства ў свеце Злучаных Штатаў Амерыкі, якое не мае марскіх пехацінцаў, гэта пасольства Злучаных Штатаў у Мінску, бо яны былі вымушаны скараціць пад ціскам МЗС Беларусі, уладных структур, нелегальных уладных структур у Беларусі. Так што тут кожная дзяржава выбірае свой метад. Але пытанне не ў гэтым. Можа і варта, я не буду дыскутаваць з тым, што трэба займацца пытаннямі бяспекі, бо пагрозы для дыпламатаў заўсёды існуюць, але яны не займаюцца пытаннямі бяспекі. Яны якраз ствараюць канфлікты ўнутры пасольстваў вельмі часта. Яны вельмі часта збіраюць інфармацыю, каб пазней караць ці пазней трымаць на кароткім павадку дыпламатаў, разумееце? Вы маеце нейкі прыклад з асабістага, напрыклад, жыцця, з вашага досведу? Ну, з майго досведу, напрыклад, збіралі інфармацыі пра мае камандыроўкі, калі я быў паслом у Францыі, у Іспаніі, у Партугаліі, у Манака, пастаянным прадстаўніком пры ЮНЕСКО і пры сусветнай турыстычнай арганізацыі, якая знаходзіцца, дарэчы, штаб-кватэры ў Мадрыдзе. Конечно, было даволі цяжка ў той момант усталяваць нейкія адносіны з афіцыйным Парыжам. Дзверы былі зачыненыя. Ну, у нейкім сэнсе, там, ось пасля таго, як Мінск выступіў медыятарам у перагаворах паміж Украінай і Расіяй, тады было пацяпленне, нейкія кантакты пайшлі на цэнтральным узроўні з Францыі, а так іх кантактаў не было. Таму я выбраў падыход рэгіёна. Я вельмі шмат ездзіў па рэгіёнах Францыі, арганізаваў 50 эканамічных прэзентацый, культурных мерапрыемстваў штогод, каля 50 праводзілася, і таксама адкрылі мы пасольства ў Іспаніі, шмат бізнес-форумаў, міжурадавай камісіі стварылі. Адпаведна, для гэтага трэба было ездзіць. Адкрыта было 5 ганаровых консульстваў. Ён лічыў кожную камандыроўку, ён спрабаваў лезці ў кожную паездку. Ён лічыў, што да, што я езджу на адпачынак. Пры амбасадзе, да? Ну, не, ён у амбасадзе, саветнік па бяспецы. Ён лічыў, што вось тут ён знойдзе на мяне кампрамат. Калі яму проста казаў: да, шаноўны, прыйдзі ка мне, да я раскажу табе ўсё, што трэба, ён адмаўляў: не, я гэтым не займаюсь. Ну, напрыканцы ён прызнаўся: так, я гэта раблю, ну, у меня ж свая работа, у вас свая работа. Ну, прабачце, у чым праца? Палічыць камандыроўкі? Так я іх сам палічу, яму аддам. А гэта была такая размова, да? Да, ну уяўляеце, вось сутнасць працы саветніка па бяспецы. Вось гэтым ён мог займацца. Шчыра вы здзівіліся, калі вось адбылася гэтая размова? Не, я быў да гэтага гатовы. Ну, ўсё ж такі, разумееце, пачынаючы з 95-го года, калі я пачаў працаваць у МЗС, пазней з 96-го года, я заўсёды разумеў, што ты знаходзішся пад кантролем адпаведных спецыяльных службаў і краіны знаходжання, і сваёй краіны, якая накіроўваецца. Ну, ступень можа быць розная. Я вам раскажу, можа, такую цікавую гісторыю. Калісьці я з сваёй дачкой ехаў у аўтамабілі, будучы міністрам культуры, на працу. Я кажу: Яна, давай з табой паразмаўляем па-беларуску. Ну, я адразу раблю засцярогу, што моя дачка вельмі прыхільна ставіцца да беларускай мовы, да культуры. Я не спрабую гэта прадаць, бо гэта правда. Гэта было натуральна для вас, да? Натуральна для яе было. Яна мне вершы пісала нават на беларускай мове. Яна спявае ў калектыве «Прымакі» беларускай этнічнай меншасці. Яна ад 1,5 гадоў была на Беласточчыне. Яна выхавана беласточчыная. Беласточчына — гэта беларускі край. Моя айчына. Ёсць такая вядомая песня Алеся Барскага, мясцовага паэта беларускага. Так і яна мне адказ кажа: а я не хачу. Я кажу: ну, чаму ж ты не хочаш? Ну, твой же тата... Гэта раніца? Раніца, едзем яна ў школу, я на працу, міністэрства. Я кажу: слухай, ну, ты ж дачка міністра культуры, латушкі. Ну, трэба ж па-беларуску. А не буду. Ну, добра. Ну, што я буду яе прымушаць? Праходзіць 2 дні. У меня сустрэча на вайскавым. Тады ў Лукашенка нейкі рамонт быў на Карла Маркса ў рэзідэнцыі. І размова адбываецца. Гэта была такая справаздача міністра, там шмат пытанняў. А ён мне пытаецца: скажыце, калі ласка, а вы са сваёй дачкой часта па-беларуску размаўляеце? Я кажу: ну, часта. Кажа: не, я думаю, что редко. Я со своим Колей разговариваю гораздо чаще. Пытанне было не ў тым, хто часцей. Пытанне ён даў абсалютна дакладны мне намёк, што ён кантралюе ўсё. І такіх сітуацый было шмат.
калі ён асабіста даваў паняць, што ўсё, што ты робіш, абсалютна кантралюецца, што ўсё праслухоўваецца, ўсюды вядзецца відэа, аўдыёзапіс. Ну, я калісьці памятаю, што ў рэзідэнцыі пасла ў Варшаве знайшлі, калі я працаваў паслом, прыязджала адпаведная праверка, ну і знайшлі ў такой камеры, якая займаецца супрацьпажарнай аховай, знайшлі відэакамеру. Я разумею, што вось я кожнага дня там хожу. Ну, это ж дом, разумееце, ты жывеш в сваёй кватэры, у сваёй хаце, да? Ты ж не думаеш аб тым, што хтосьці за табой сочыць. Ну, не кожны дзень у гарнітуры, да? Да, я так падумаў, жах. А пазней падумаў, ну што, селяві, такаво жыццё, ну трэба да гэтага прыстасоўвацца і не звяртаць проста на гэта ўвагу. А што датычыцца сітуацыі татальнага кантролю? Былі яшчэ нейкія прыклады? Вы мне правакуеце. Я ведаю смешную гісторыю, мабыць, вы можаце яе агучыць. Ну, вы ведаеце, калісьці я з будучай другой жонкаю позна вечарам, скажу так, мы размаўляем нават уначы, мы размаўляем, і яна мне задае такое дзіўнае пытанне. Скажы, калі ласка, а ці Ірына Дарафеева з'яўляецца каханкай Лукашэнкі? Я кажу, ну сапраўды дзіўнае пытанне. Кажу, я ўвогуле не цікаўлюся, хто з'яўляецца каханкамі Лукашэнкі. Ну, добра. Ну, неяк так дыскусія скамкалася, нічога не атрымалася. Зноў нарада. Зноў сустрэча. 1 на 1. И ведаеце, што ён спытаў? И он мне говорит, а вот тут некоторые интересуются, является ли Ирина Дорофеевна моей любовницей. Так я отвечу, нет, не является. 25 год на дзяржаўнай пасадзе. Як вы лічыце? Тэхнічна, колькі гадоў вы жылі пад камерамі? З 96-го года. Я думаю, што пад кантролем я знаходзіўся, калі ўжо пачаў працаваць консулам. Гэта значыцца, ну, пад камерамі умоўна назовем так, правда? Умоўна пад кантролем з 96-го года. Кожны дыпламат, які выязджае за мяжу, ён уже знаходіцца зацікаўленні, ён знаходіцца пад кантролем. І, конечно, па-перше, праходзіцца же аналіз у, як мы называем, у соседей. Прошел ли ты согласование у соседей? Это так у Министерства замежных спраў кажуць. Соседи – это будынак на проспекте Незалежности с колоннами, жоўтенькі, все ведаюць. Комитет дзяржаўнай бяспекі Республики Беларусь. Так что ты проходишь там адпаведную контрольную, информацыйны, документальный, там проверяется. А як это адбываецца? Не, ну асабіста не абавязкова запрашаюць. Раніца, і ты шыбуеш? Не, гэта яны бяруць месяц на праверку. Зараз я ведаю, гэта даўжэй доўжыцца. І тое, што беларускае міністэрства замежных спраў заўсёды лічылася ў КДБ самым апазіцыйным, гэта праўда. Я памятаю гэта яшчэ з 90-х гадоў, калі я прыйшоў, я падаецца быў 125-м супрацоўнікам міністэрства замежных спраў незалежнай Беларусі. Да? Ну штось такое, я памятаю, пасвечанае было. Вось, пазней оно разраслося да 450 чалавек. Зараз пры Макеі двойчы скарачалася до 200, і он не смог зберагчы міністэрстве, он фактычна яго разваліў, усе прафесіяналы уже даўно зайшлі. Там засталіся толькі адзінкі. Так вось, я скажу, што пры ўсёй павазе да калегаў, правда, я нікаго не хачу абразіць, бо там шмат маладых, і, ну, а маладыя мы зразумела, што трэба прайсці нейкі час, досвед, назбіраць ведаў. Так вось, беларускія дыпламаты заўсёды былі праапазіцыйныя. Чаму? Таму што, па-першае, яны працавалі за мяжой. Яны бачылі, як развіваюцца еўрапейскія краіны, дэмакратычныя краіны свету. ЗША, Канада, дарэчы, закрылі зараз амбасаду ў Канадзе ўжо з 1 верасня. І яны гэты досвед пераносілі ў Беларусь і глядзелі, што робіць Лукашенко. І хто з нас мог з гэтым пагадзіцца? Да ніхто не пагаджаўся. Пытанне было толькі ў тым, ці мы выступім супраць, ці спрабуем штосьці змяніць. Вы мелі нейкія стасункі, я не ведаю, з КДБ, нейкія размовы, што Пал Палыч, вот нешта дрэннае вы робіце, трэба лепей сябе паводзіць. Калі я працаваў паслом? Да. Не, такіх, можа, прынцыповых размоваў не было, бо ўсё ж такі, я не ведаю, пасол у вялікай ступені аўтаномны чалавек. Ён можа рабіць шмат, можа шмат нават чым рызыкаваць, калі мае ўнутраныя нейкія сілы дзеля гэтага. Такіх спецыяльных размоваў я не прыпамінаю. Хаця, зразумела, размовы рэгулярна праводзяцца з пасламі, кіраўніцтвам камітэта дзяржаўнай бяспекі наконт пытанняў двухбаковых адносінаў, наконт супрацоўніцтва з дыпламатычным ведомствам і гэтак далей. То есть гэта, конечно, контакт
кантакты такія прысутнічаюць на рэгулярнай аснове. Ну гэта можа нічога надзвычайнага, бо кожная краіна Я памятаю, вось калі я быў паслом у Польшы, прыехаў сюды старшыня КДБ Ерын. Яго, дарэчы, сын працаваў пад маім началам, і ён быў консулам у Бялай Падлясцы. І была сустрэча ў рэстаране са старшынёй выведкі польскай, Сементкоўскі такі быў. Ну і ў адны момант падчас гэтай сустрэчы, падчас гэтага абеда, кіраўнік выведкі польскай кажа: «Вы ведаеце, спадар старшыня Ерыну, у вас тут вельмі добрый амбасадар». Я так думаю: ах ты, ну як же, калі кіраўнік польскай выведкі хваліць старшыні КДБ пасла, ну як гэта зразумець? Ну это я, конечно, жартам кажу. Ну бо расійскія прапагандысты, калі прыехалі ў Беларусь у мінулым годзе, сказалі, што я быў завербаваны НАТО, калі працаваў міністрам культуры. Да? Ну, это, конечно, вось это глупства, колькі глупства можна напрыдумваць. Так што такіх, можа, спецыяльных размоў не было. Я памятаю, што была гісторыя, калі была нарада амбасадараў. Я працаваў у Францыі, нас збіралі кожны год на нараду амбасадараў, і з намі сустракаўся намеснік старшыні КДБ, які стаў расказваць гісторыі, як сабе паводзіць амбасадар. Ён расказаў адну з гісторыяў, што у адной краіны пасол пайшоў на вячэру, і падчас гэтай вечэры трошкі вельмі актыўна адпачыў. І пасля гэтага адпачынку на гэтай вячэры яго выносілі дыпламат і вадзіцель і паклалі на задняе сядзенне аўтамабіля. І ён сказаў: «Ну вы ж глядзіце там, каб ніхто так больш не рабіў, а то што ж як ж гэта будзе краіна выглядаць». Усе амбасадары прамаўчалі. Шчыра кажучы, я думаю, кожны з нас падумаў, які ж гэтыя вадзіцель і дыпламат, бо яны ж здалі гэтага ж пасла. Ну адкуль жа даведаўся КДБ, правильно? Ну, таково жыццё. І як вы прыйшлі да мовы? Да мовы я ў бабулі быў на вёсцы, зразумела. Я пазней у сям'і. Гэта я дзіця адраджэння. Калі гэта ўсё больш шырэе, 80-е гады, у школе, я памятаю, рабіў разам са сваім старэйшым братам дзень беларускай мовы. Мы ўдвух малявалі плакаты і рабілі дзень. Удвух зрабілі дзень беларускай мовы, развесілі па ўсёй школе. Так што вось так. А пазней уже крыніца была моцная, Беласточчына. Тут, калі я прыехаў, я быў проста здзіўлены, узрушаны. Это же як беларусы за мяжой захавалі беларускую мову, размаўляюць, карыстаюцца беларускай мовай. А мы на Беларусі што? Не можам. І вось гэта быў яшчэ адзін імпульс. І гэта так усё пайшло. Я цытую вас: «Самы моцны бок нашай нацыі тое, што яна выжыла». Чаму? Да, яе хацелі знішчыць. Праз столькі стагоддзяў, ну вы же ведаеце, войны, гістарычныя пераўтварэнні, якія адбываліся. Мы былі часта па сітуацыі, калі беларуская мова не была шанаваная. Асабліва апошнія 200 гадоў. То бок зараз мы таксама ў той стадыі выжывання. Да, мы, на жаль, вярталіся ў гэтую стадыю, калі стаіць пытанне аб ліквідацыі Саюза беларускіх пісьменнікаў, таварыства беларускай мовы, калі чалавека могуць пасадзіць на суткі за тое, што ён карыстаецца з беларускай мовы, калі ўжо ў падручніках гісторыі словы купалы «Жыве Беларусь» лічыцца як «Хай Гітлер», ну это жах. Мы пераходзім у стадыю выжывання. Толькі мы яшчэ не смаглі нават трошкі неяк так росквіт нейкі паказаць. Вось моладзь жа, мне пыталіся сам, вось у вас жа ў Беларусі ніхто не выкарыстоўвае беларускую мову. Як ужо наадварот, вось колькі я бачу моладзі пачынае карыстацца беларускай мовай. Я рады гэтым. Мы казалі перад інтэрв'ю, што рэкламы з'явілася беларускай. Можа, такі маленькія прыклады. Да, TikTok, маленькія прыклады. Больш спяваць. Я памятаю, нават калі міністрам культуры прыйшоў і не спявалі так, можа, прабачце, калі можа хтось не паходзіцца са мной так актыўна беларускія песні, я казаў, што трэба, варта, давайце пісаць. Ты артысты, якія ніколі не выконвалі, пачалі выконваць беларускую мову. Можа, каб спадабацца новаму міністру, дай Божа, што можа з унутраных пачуццяў. Я вось, напрыклад, Шаркунова слухаю на працягу гэтага года, да, она ж малайчына. Я, дарэчы, не ведаў ніколі раней, што яна так цудоўна можа спяваць па-беларуску песню, да. І гэта з Вайцюшкевічам, яны разам, да, вось спявалі. Супер. І вось гэта штосьці пачало паціхоньку, не гледзячы на супраціўленне з боку дыктатара, не гледзячы на тое, што ніколі не быў прыхільнікам. Мне казалі: не рабі, не размаўляй па-беларуску. Нават міністру культуры, адзін з віцэ-прэм'ераў: ты ж разумееш, пакуль ён не пачне, калі ён пачне, толькі тады ты можаш гэта зрабіць. Я сказаў: я не разумею, я не зменюся.
Я буду размаўляць па-беларуску. І за гэта атрымліваў, бо я памятаю нарада, калі Лукашенко падняў і сказаў: мне тут докладывают, что вы заставляете всех разговаривать по-белорусски, что вы там принуждаете переходить на белорусское делопроизводство. Тозик, а куда вы смотрите? Поднимает вице-премьера. Ну, а Тозик говорит: а откуда у вас такая информация, Александр Григорьевич? Он говорит: из интернета. Ну, Тозик ответил, говорит: так вы же сами сказали, Александр Григорьевич, что интернет — это большая помойка. Ну, мы сели вдвох. Я позднее Тозику руку потиснул. Але ж ёсць не вельмі прыемны момант, тое, што падчас вашай працы з'явіліся чорныя спісы. Да, я ведаю. Я памятаю інтэрв'ю ваше Будкіну, і вы там распавядалі аб тым, што нібыта гэта не вы кепскай рабілі, а вось там дрыга. Верце, не верце, это я ніколі не рабіў. Я ніколі не складаў чорных спіскаў. Гэтым не займаўся, і я сабе ўявіць сабе не мог. Такого. Гэта было на нарадзе з Радзьковым, калі Радзькоў раздаў усім паперку непадпісаную чорных спіскаў асобаў, якія забаронена нельга браць у канцэрт. То бок гэта нейкая нарада? Да. Все... Міністр сацыяльнага блоку, міністр інфармацыі, спорту, культуры, адукацыі, плюс кіраўнікі дзяржаўных тэлеканалаў. Мы выказалі сразу незразуменне, але ну што тут неразуменне? Кіраўнік адміністрацыі раздалі. Там, дарэчы, амерыканскія зоркі былі там. Там был Джуд Лоу і Кевін Спейсі. Да, я, дарэчы, практычна адразу пачаў весці з гэтым барацьбу і паставіў пытанне перад Лукашэнкам на нарадзе ў нацыянальнай бібліятэцы прысутнасці беларускай моладзі. Я мучыўся, вось гэта былі перажыванні, конечно, это рызыка паставіць прэтэнзіі. Я ж разумеў, што это Лукашенко даў загад гэта зрабіць. І я сказаў, што пытанне чорных списков, что настало время отказаться от этого. Не настало время, что это вообще в принципе такой фактор, раздражающий сферу культуры, что в культуре это вообще неприемлем такой момент. И там дал какие-то обоснования. Выступление, кстати, легко, я думаю, даже по стенограммам где-то поднять. В зале была тишина. Говорят, Питкевич, она была там за кулисами этого мероприятия, вскочила и закричала, что он себе позволяет. Лукашенко смотрел на меня такими глазами большими. После этого привел пример Сябры и Ярмоленко, который тоже высказался, и потом было исключено у него право выступать на каких-то мероприятиях. Очень долго-долго рассказывал про это, а потом сказал: Радьькову, займитесь этим вопросом. И мы потом, помню, с Тозиком сразу же подошли к Макею и начали ставить вопрос, на что сказали: ну давайте вернемся после парламентских выборов. И тут как раз идет предвыборная ситуация, и Сигов, который потом был артистом Купаловского театра, директор Республиканского театра белорусской драматургии, ставит группу «Палац» на выступление в театре. И тут приходит офицер КГБ, куратор, как везде во всех госучреждениях, говорит: нет, я запрещаю проводить концерт. Мне звонит Сигов, что делать? Я звоню сразу же Радьькову. Радььков говорит: не-не-не, ну мы же договорились, надо от списков отказываться. Давайте, значит, как-то, ну, скажите, позвоните Зайцеву, представителю КГБ, он, скажите, администрация поддержит. Потом: не-не, вы вообще-то, говорит, не говорите, что администрация поддержит. Ну, если что, скажите, что надо, не надо так делать. Ну, Радььков так всегда, Александр Михайлович, любил так выкрутиться. Я позвонил Зайцеву. Зайцев не был согласен с этим. Он считал, что надо было запретить, но потом сказал: под вашу ответственность. Я сказал: хорошо, я беру на себя эту ответственность. И концерт не сняли, концерт прошел нормально. Ну, то есть какие-то начали движения в этом плане. Меня еще очень сильно обижало, что действительно связывали это со мной. То есть меня это, ну, я как человек такой совести, когда тебе говорят, что ты это сделал, ты знаешь, что ты этого не сделал, ну, я не знаю, я уже разорвусь и буду доказывать, ну, что это не я. А ситуация, якая адбылася з СХТ, калі Халезін з'ехаў і гэтак далей, таксама ваш час. Это які год был? Не, это было раней. 11-й год. 11-м. Вось я ж шчыра кажучы, не памятаю гэтую гісторыю. Вось правда, не памятаю. Мы, дарэчы, з Халезінам варта будзе абмеркаваць гэта. А вы стасуецеся зараз, да? Конечно, вельмі актыўна, пастаянна. Вельмі добрыя адносіны. Гэта вельмі цікава, але мне, зараз... дарэчы, прапанаваў адзін з блогераў, каб мы з ім пайшлі ў такую размову, адзін на адзін дыскусію. Я сказаў: а па што нам з Халезінам? Мы што, з розных пунктаў гледжання падыходзім? Мне падаецца, у нас адзін. Добра, але ж у той же самы час была забарона, напрыклад, Вольскага. Да, он быў у спісках. Ось. Зараз ён пацісне вам руку пры сустрэчы? Ціснуў ужо. Да. Ну, я ж яго не забараняў. Да, нават калі бы это так было, ну, на сённяшні дзень, ну, кожны чалавек мае права прасіць о выбачэнні. Ну, гэта забараніць ніхто не можа. А ўжо права другого чалавека ці выбачыць, ці не.
Но я просто ведаю, што я гэта не рабіў і з гэтым змагаўся. І нават паставіў гэта пытанне ў рызыку для сваёй кар'еры. Гэта ж было... Ну, тут же не пытанне ў кар'еры ці пасадзе. Я ж успамінаў гэту гісторыю, калі была цэнзура купалаўскага спектакля, калі сказалі Фріда, ірландскага драматурга, п'еса «Translations», пераклады. І там, калі англійскі афіцэр і ірландская дзяўчына, каханне, і англійскі афіцэр размаўляе па-рускі, а ірландская дзяўчына па-беларуску. І нібы на розных мовах, і тады была адміністрацыя склікана нарада, і Піткевіч пачала на мяне крычаць, што за гэтыя спектаклі ў савецкія часы міністр культуры СССР згубіў бы пасаду, вы павінны зняць гэты спектакль, сказаў, што я гэта не зраблю, я ніколі цэнзурай займацца не буду, але кажу, вы не зразумелі адну думку галоўную, якую заклаў аўтар, драматург у гэтым спектаклі, які рэалізаваў цудоўна Пінігін. Неважна, на якой мове ты размаўляеш, пры ўсёй павазе да нашай роднай беларускай мове. Дзяўчына па-беларуску, хлопец па-руску. У іх што было ў фінале? Каханне. Ну, на жаль, праўда, трагічна. Быкаў ці Алексіевіч? Быкаў. Чаму? Я выхаваны на яго творчасці, на гэты чалавек, асоба, якая проста магутнасць, сіла, не толькі ў сэнсе таго, што ён стварыў у літаратуры, але тое, што гэта грамадская постаць, гэта такая веліч для нашай бацькаўшчыны. Можа таму, што я вельмі шмат прысвяціў таму, каб пастарацца аднавіць яго спадчыну, захаваць яго спадчыну ў Беларусі. Я памятаю, што першы свой ліст у адміністрацыю прэзідэнта, як міністр культуры, я напісаў у справе адкрыцця помніка Быкаву і таксама ушанавання яго памяці. І пазней, уже калі заходзіў з пасады, ўсё ж такі мне ўдалося дабіцца рашэння аб адкрыцці музея Быкава ў Ждановічах. Дарэчы, калі я туды прыехаў, я памятаю, што мы прыехалі паглядзець дачу Быкава. Пад'язджаем, вадзіцель падводзіць, я выходжу і гляджу, стаіць такі палац. Вялікі будынак сучасны. Я так думаю, зразумела, лаўрэат дзяржаўных прэмій, ленінскай прэміі, там герой сацыялістычнай працы. Все ж таки ён выдаваў в Савецкім Саюзе столькі кнігаў, зарабіў сродкі. Мне кажа, не, паглядзіце сюды. Я пабачыў сілікатнай цэглы гэтую дачу, калі гэта дротам калючым плот. Да. Это правда чалавек выключна для мяне. Францыя ці Польшча? Беларусь. Колас альбо Купала? Купала. А Марціновіч ці Горват? Горват? Бо Купала, купалаўскі тэатр. Вы працавалі? Пры ўсёй павазе. Не, мы з ім сустракаліся, дарэчы, но мы ж ведаем, яго з п'еса ставілася ў купалаўскім тэатры, была вельмі папулярна. Добра. Шамякін ці Барадулін? Конечно, Барадулін. Калісьці я ніколі з імі сустракаўся, но атрымаў ад яго кнігу з подпісам, і ён напісаў мне такія цудоўныя словы. Гэта было 2 радкі, але гэта на жыццё. Я калі ўжо з'ехаў з Беларусі, я прасіў знайсці гэтую кнігу і захаваць. Гэта для мяне проста вось. Я кажу пра гэта, у мяне мурашкі па целу. Савіцкі альбо Шагал? Ведаеце, тут розныя эпохі, рознага стылю, розныя з пункту гледжання сваіх ацэнак грамадства, ролі ў грамадстве. Чалавек, які не асацыяваў сабе так сапраўды з Беларусью, як мы разумеем сёння, да? А менавіта ён любіў віцебску творчасці, да? Гэта падкрэсліваў. Савіцкі той чалавек, які магутны, моцны мастак, і безумоўна ён унёс свой вялікі ўнёсак у беларускую культуру сучасную, але з іншага боку зразумела, што ён працаваў у гэтай сістэме з гэтым рэжымам. Тут цяжка параўнаць. Все ж таки мы ацэньваць будзем па ўкладзе ў творчасць, то зразумела, што Шагал за сусветна вядомы мастак, так што Шагал. Вольскі альбо Мулявін? Мулявін. Пры ўсёй павазе да Вольскага, але Мулявін. Усовіч ці Камісаренка? Камісаренка. Чаму? Ён малайчына, ён, мне даецца, такі зарад даваў, і спадзяюся, што і будзе далей даваць беларусам у гэты цяжкі час. Таму што чык-чырык, да? МЗС ці Мінкультуры? Вау! Ведаеце, я ніколі не, калі сышоў з пасады міністра культуры, не забываў пра Міністэрства культуры, пра сферу культуры. Да гэтага чаму я стаў міністрам культуры, таму што мае дзейнасці як дыпламата заўсёды культуры прысутнічала, то гэта аб'яднанае разам хутчэй. Я не хацеў бы раздзяляць. Хаця, конечно, праца ў сферы культуры гэта падарунак ад Бога. Гэта такой падарунак лёсу. Чалы ці Шрайбман? Чалы. Чаму? Мне падаецца, экспертскі ўзровень яго ацэнак больш глыбокі, больш змястоўны. Зоя Белахвосцік ці Валентина Гарцуева? Так гэта ж маці і дачка. Ды хто?
Табе падабаецца. Ведаеце, ну гэта легендарная сям'я для нашай культуры, гэта праўда. Это таксама залаты фонд беларускай нацыі. Міхалок ці корж? Міхалок. Шаркунова ці Ляўчук? Не, ну я не скажу так, Ляўчук, Маргарыта Ляўчук, мы пазнаёміліся, калі я стаў дырэктарам Купалаўскага тэатра, мы рыхтавалі вечары оперныя ў Купалаўскім тэатры на Новы год. Дарэчы, купалаўцы вельмі крытычна ставяцца да таго, каб на сцэне Купалаўска выступаў хтосьці звонку. Гэта праблема была. Трэба было пераканаць, але это быў даволі такі фінансавы для нас інструмент, каб выплаціць нават пад Новы год прэміі, і мы выплацілі даволі шматлікія прэміі, таму што вялікія прэміі, таму што мы змаглі рэалізаваць 2 камерцыйных канцэрта разам з Маргарытай Ляўчук, і іспанскі быў тэнар. І пад Новы год гэта было цудоўна, і таксама на беларускай мове было оперныя спевы. Так што я памятаю такое, мы пазнаёміліся, яна прыгожая дзяўчына, вельмі таленавітая, і тое, што она зрабіла зараз для беларусаў, для падтрымкі, гэта, ну, ніхто так не зрабіў. Шаркунова, ну, гэта таксама ўжо это кладзец нашай культуры. Ну, я, ведаеце, вось калі мне калісьці запытаўся, у Стозікам была дыскусія, вось гэта дрэнны мастак, так ён калі дрэнны, яго не купляюць, так і не трэба, каб ён быў мастаком. Я кажу, Анатолій Афанасьевич, я не пагаджуся з гэтым, бо нават калі ён 1% займае ў культуры, і мы яго прыбярэм, гэта мінус 1%. Так тут і нельга выбіраць, хто лепшы, хто горшы. У культуры так неправільна ацэньваюць. Так давайте спынімся з гэтым, правда? Это неправільна. Добра, Меліш альбо Караткевіч? Вы ўсё ж такі працягваеце. Ну, Караткевіч, зразумела. Для мяне гэта веліч, это золото. Моладасць мае Беларусі ці разбуры турмы муры? Муры. Павел Северынец ці Ганна Северынец? Павел Северынец, мы пазнаёміліся, калі я быў міністрам культуры, і падчас дыпламатычных прыёмах некалькі раз сустракаліся, нават размаўлялі. Я ад яго не бегаў, ён спадзяюся, што калі зможа, гэта зможа пацвердзіць. Добра. Мне засталіся вельмі пазітыўныя станоўчыя ўражанні. Галоўнае пытанне, Саладуха ці Ярмоленка? Тут нават засмяяліся, хто здымае пытанне. Ну, конечно, я ніколі не выберу Саладуху. Ярмоленка, ну, супярэчлівая постаць, але ён стварыў шэраг такіх хітоў, якія спявалі мае бацькі, да, якія падабаліся і падабаюцца да гэтай пары. Вы казалі, што апошні раз размаўлялі з Лукашэнкам 13 студзеня 2020 года. Што гэта было за размова? Гэта было традыцыйнае мерапрыемства. Яно з'явілася, калі яшчэ працаваў міністрам культуры. Гэта сустрэча старага Новага году па старому стылю. І там была ўрачыстасць, звязаная з уручэннем дзяржаўных узнагарод. У тым ліку шэраг купалаўцаў атрымалі гэту ўзнагароду. Я быў запрошаны таксама на афіцыйную частку і на неафіцыйную частку, як генеральны дырэктар Купалаўскага тэатра. Да, мы перасякліся двойчы падчас гэтага мерапрыемства. Ён шоў з аховай, ён пабачыў, прывітаўся адзін раз, па другі раз нават падышоў. Ён любіў жартаваць заўсёды. Ну, Латушка, ты всегда стоишь, и вокруг тебя красивые девушки. Ну, там была актрыса, я не хочу называць, каб не пагрозы ніякай не было. Вельмі сапраўды прыгожая актрыса Купалаўскага тэатра і адзін з чыноўнікаў. Тому што там дзяўчат шмат не было, ну, можа... Як гэтыя падзеі адбываюцца? Ну, вось, стары Новы год, все гэтыя гутаванні, што гэта такое? Ну, калі Лукашенко стаў прэзідэнтам, ён святкаваў усе гэтыя мерапрыемствы ў палацы Рэспублікі. Так вось на 6-м паверхе Лукашенко заўсёды ўстрайваў прыёмы. Яны ўстрайваліся 1 студзеня. 1 студзеня міністраў усіх членаў урада і вышэйшыя службовыя асобы збіралі ў зале, банкетнай зале. Там дзесьці ў 3 гадзіны, ну, уяўляеце, людзі святкавалі Новы год, а пазней трэба прыйсці на гэтае мерапрыемства. Мерапрыемства доўжылася да 6 да 7 гадзін раніцы. Усе, напрыклад, мерапрыемствы, звязаныя з выпускным балем, таксама там праходзілі. Я памятаю, нават калісьці я у кіраўніка службы аховы Лукашэнкі запытаўся, ну, глядзіце, моладзь, калі пачынае танцаваць на падлозе, гэта калі збіраецца, напрыклад, 100 чалавек, гэта ж проста ідзе такая вібрацыя, ці вытрымаюць гэта падлога. Просто, ну, мы, на жаль, ведаем такіх гісторый. То есть ён там заўсёды арганізоўваў імпрэзы, пазней яму надакучыла, ён паставіў задачу, калі я быў міністрам культуры, Корбуту, ён быў кіраўніком кіраўніцтва справамі, знайдзіце мне лепшае месца. І тады, напярэдадні Новага года, у апошні момант,
тады это было на Новы год все ж таки, яшчэ не на стары, пачалі хутка рамантаваць рамашку. Ведаем гэты будынак у Мінску на праспекце Пераможцаў, і там у апошні момант прыязджалі нашы спецыялісты, глядзелі акустыку, акустыка была жахлівая, там немагчыма было канцэртную праграму рабіць, там штосьці развешвалі, завешвалі, каб... І ў апошні момант тады запрасілі, дарэчы, шмат замежных гасцей, там быў Modern Talking, ну, мы не аплочвалі Міністэрства культуры, кіраўніцтва справамі Лукашенка гэта ўсё. Я быў шчаслівы, таму што з бюджэту Міністэрства культуры гэта ўсе зоркі замежныя было цяжка падымаць. А чаму Modern Talking? Я не ведаю. Ну, хтосьці заказаў, хтосьці мог з яго прыбліжаных там жаночага плану сказаць, што хоча Modern Talking. А вы разумееце, якая музыка Лукашенко асабіста Поп-музыка. Поп? Поп, увогуле поп, ну не замежная, расійская эстрада, зразумела. Напрыклад? Ну і беларускія выканаўцы. Ну, слухайте, я не буду уже казаць, там, якія он калектывы больш любіць, там, Мікалая Баскова. Я памятаю, да, калісьці ў Славянскім базары Лукашенко паляцеў Януковіча віншаваць з юбілеем, адкрыў Славянскі базар у Віцебскі, ну, гэтая ложа, заўсёды міністр культуры сядзеў па левую руку ад Лукашэнкі. І, дарэчы, я трымаў у кішэні спісак, колькі кожная зорка каштуе, бо іх там шмат было, так, на памяць вывучыць, хто 50 тысяч, хто 40 тысяч еўра, это было немагчыма. Ну і Лукашенко выступіў і зышоў і паляцеў у Крым да Януковіча. Вось. І Баскаў спявае песню, ну ён ж не ведаў, вялікі букет роз, падыходзіць да, значыцца, да гэтай ложы, спявае, так мікрафон трымае, потом так: а где Александр Григорьевич? Я говорю, он улетел. Жаль, большой. Я думаю, хоть бы букет заставил. Добра, а першую сваю сустрэчу з Лукашенком вы памятаеце? Першая сустрэча, прызначэнне, я думаю, што... Не, ну, як сустрэч. На нарадах я быў, калі яшчэ быў прэс-сакратаром Міністэрства замежных спраў. Дарэчы, я ўсё успамінаў, чамусьці Цыпкала гэта не памятае, калі ён быў паслом у Злучаных Штатах Амерыкі на гэтай нарадзе. Ён выступіў даволі прынцыпова. Ён казаў пра адносіны з ЗША Беларусю, што як успрымаецца палітыка дыктатара. Ну, конечно, ён не выкарыстоўваў такіх словаў у Злучаных Штатах Амерыкі, што трэба змяніць. Дарэчы, ён тады казаў і пра ідэю парка высокіх тэхналогій. Я памятаю, як Лукашенко яго перарваў і сказаў, што вы сабе дазваляеце. Я не разумею, чыім амбасадарам, паслом вы з'яўляецеся, ці Беларусі ў ЗША, ці ЗША ўжо ў Беларусь. Вось тады я памятаю гэты першы такі сустрэчы, ну, агульнага характару, а пазней прызначэнне амбасадарам у Польшу. Пазней іх уже было, ну, даволі шмат, ну, даволі. Што гэта за адчуванне? Адчуванне, усе яго баяцца. Рукі дрыжаць. Да, але не варта. Я скажу шчыра, не варта. Я памятаю паседжанне ўрада, вы ж памятаеце, усе сядзяць вось так вось і запісваюць, да? Я стараўся, ну, можа, хтось скажа, я хлушу, я стараўся трымаць спіну роўна. Дарэчы, мне матуля заўсёды пытала, а чаму ён да цябе на «вы» кажа? Ён, сапраўды, вельмі рэдка выкарыстоўваў «ты». Это некалькі выпадкаў было. Можа, таму, што я спіну роўна трымаў. Ну, я мог падысці, да, у нас былі даволі жорсткія спрэчкі пра Быкова, пра Владзіміра Нікляева, дарэчы, таксама былі, і пра Ірыну Халіпы, пра Саннікава. Я памятаю 10-й год, калі была такая вельмі жорсткая размова, калі і пра Трусава было, і пра таварыства беларускай мовы. Там было пра ўсё. Вось. Ну, скажу так, што калісьці я чакаў 6 начэй, што я не спаў, я ведаў, што ён мне патэлефануе, бо я звольніў за Металіна. Без яго згоды. А ён прызначаўся як дырэктар нацыянальнай кінастудыі са згоды Лукашэнкі. Ну, тым больш ён быў блізкім чалавекам для Лукашэнкі. Я гэта зрабіў і разумеў, што я парушыў, ну, абсалютна парушыў всю нарматыўную базу. Можа, Макей мяне хацеў падставіць, бо Макей мне сказаў, ён жа вам пры адкрыцці Мірскага замка сказаў, звальняйце. Я это зрабіў. Ну, а фармальна ўзгадненне не было зроблена. Ён патэлефанаваў, это была вельмі жорсткая размова. Ну, нічога, вытрымаў. Неяк вытрымаў. Пазней уже спаў. Так што не трэба палохацца чалавеку. Да, ён абладае вялікай негатыўнай энергетыкай. Вельмі негатыўнай, проста шакуючай негатыўнай энергетыкай. Трэба проста мець дзе булаўку. Нема булаўкі. Ці фігу ў кармане. З'ехалі з Беларусі, няма булаўкі. Фігу ў кармане трымаць і ісці. Все, спакойна ісці. Калі Лукашенко тэлефануе, гэта як? Мабілка ці вертушка нейкая? Практычна заўсёды гэта прамы тэлефон.
у кожнага міністра, у кожнай вышэйшай службовай асобы, ну, это кіраўнікі адміністрацыі прэзідэнта, віцэ-прэм'ер і прэм'ер, знаходзіцца прамы тэлефон, на якім напісана прэзідэнт. І ёсць такі же телефон прэм'ер-міністр, а ўжо пазней ідзе там, ну там шмат тэлефонаў, ВЧ связь, так званая кремлёвка, калісьці нават называлі гэта, была сувязь з Масквой, распрацоўка, дарэчы, расіян, так што фактычна яны маглі кантраляваць все размовы. Такія же апараты ёсць і ў шэрагу найбольш важных пасольстваў Беларусі за мяжой. Так што фактычна ты можаш мець прамую сувязь 24 гадзіны. Ну, закрытую, нібы закрытую прамую сувязь. Ну, калі тэлефон гэта тэлефануе, ну да, конечно. Ну. А як вы рэагавалі? Гэта што? Гэта... Не, я памятаю, калі вось ён тэлефанаваў, вось гэтая сітуацыя са звальненнем Заметаліна, у меня ў кабінеце знаходзіўся мой памочнік Скарына, яшчэ жартавалі. Ну, а хто памочнікам у міністра культуры Латушкі? Ну, Скарына. Правда, Олег Александрович Скарына, памочнік. Я кажу, калі ласка, Олег Александрович, выйдзеце. Ну, поднял трубку. Я ведаю, что некоторые министры, нават скажу один, министр замежных справ Макей, калі тэлефануе яму Лукашенко, ён робіць таким чынам. Ён устае со стола, бярэ трубку. Слушаю вас, товарищ главнокомандующий. Для меня это был жах. Ну, калі министр замежных справ таким чынам, ну что это? Ну что, в войску? Это же павінен быць узор дыпламатычнасці, інтэлігентнасці, павагі. Вось яго папярэднікі ніколі так не рабілі. Я прысутнічаў пры размовах, ніколі так не рабілі. Вы памятаеце размову, калі ён паабяцаў, што сваімі рукамі задушыць вас, калі вы яму здрадзіце? Да. Як гэта было? Это быў 10-й год пасля выбараў. На мяне пісалі камітэт дзяржаўнай бяспекі, і шмат пісаў дакладных. Я даволі актыўна сустракаўся з пасламі Еўрапейскага Саюза, з часовым павереным ЗША, і гэта былі размовы ну, пра культуру перадусім, да, пра какія праекты сумесныя, міжнародныя. Зразумела, куды бы гэта все адсочвала, я шмат прысутнічаў у СМІ, інтэрв'ю, гэта ўсё як бы накручвалася, ён вельмі не любіць, калі чыноўнікі побач прысутнічаюць у сродках масавай інфармацыі. Я памятаю пакойны Паўлу, мэр Мінска за гэта вельмі пацярпеў, яго проста забаранілі паказваць, бо ён там тады, здаецца, сталічнае тэлебачанне ці з'явілася, ці не, ён актыўна там выступаў з інтэрв'ю. То есть заўсёды гэта была група рызыкі тых чыноўнікаў, якія выходзяць. Лукашенко адразу гэта адбіваў, біў вельмі жорстка і моцна. А гэта і пісалі, што я канкурэнт, што я магу стварыць пагрозу і што мне трэба саслаць у замежжа. Вось. І тады, калі вось гэтыя выбары, сітуацыя з затрыманнем усіх кандыдатаў у прэзідэнты, яму трапіла нейкая чарговая дакладная, гэта абвінавачанне ў тым, што я запісаўся ў таварыства беларускай мовы, што я сябрую з Трусавым. Пры ўсёй павазе да Трусава, ну, мы, праўда, не сябравалі, но мы камунікавалі калі-нікалі. Ну, сказаць, щоб мы сябры былі, да? Я памятаю, што я ў таварыстве беларускай мовы уступіў прэс-сакратаром МЗС пры часы Латыпава. І, дарэчы, Латыпаў пра гэта ведаў і мне сказаў добра і правільна. Вось, памяць Урала Латыпава, было віцэ-прэм'ера, міністра замежных справ. Вы вельмі станоўча да Латыпава. Да, я вельмі станоўча. Ён, ну, як станоўча? Разумеем, што гэта чалавек таксама сістэмы, але гэта чалавек, які адыграў у маёй лёсе вельмі значную ролю. За гэта я яму ўдзячны, бо ён падтрымліваў мяне. Я памятаю, што ён падтрымліваў нават, калі мы пачалі... беларускую мову. Да. Гэта сапраўды, я яму за гэта ўдзячны, бо адразу, калі я пачаў выкарыстоўваць актыўна прэс-сакратаром беларускую мову, прыехаўшы з Беласточчыны, дзе якраз гэта крыніца беларускасці існуе да гэтай пары, мне пачалі з адміністрацыі закідваць, што вы робіце, трэба па-руску, каб прэс-сакратар размаўляў. Я да яго прыйшоў пасля аднаго з канфліктаў публічных з супрацоўнікаў адміністрацыі прэзідэнта. Ён сказаў, да хоць 100%, рабіце ўсё па-беларуску. Я ведаю, як у маёй краіне, у маёй рэспубліцы, дзе я нарадзіўся, у Расіі, ну, знішаюць мову, ці проста не знішаюць, як бы яна ўсё ж такі знішаецца, да? Працэс праходзіць такой заняпаду. Таму я буду падтрымліваць вас заўсёды. І это быў такі імпульс. Вау!
чалавек з Расіі прасоўваў беларускую Да, мову. ён тады ж паабяцаў загаварыць па-беларуску. Пазней я памятаю, нават выбачаўся, што не змог задолець. Ён таксама і да культуры ставіць, да купалаўскага тэатра. Так што ён быў такім імпульсам для падтрымкі. І у кар'еры таксама. Таму што чаму я стаў 29 гадоў паслом, дарэчы, Макей быў катэгарычна супраць, і Ляшчэня быў катэгарычна супраць. Ну, я яму не ставлю ніякіх закідаў ніколі. Это працэс. Ну, кожны можа мець свае меркаванні. Я хадзіў да Макея, да Ляшчэня на асаблівыя гутаркі, бо Лукашенко сказаў, сустрэньцеся з ім, пагаварыце, што вы там супраць. А Латыпаў і Хвастов, дарэчы, былі за. І вось, дзякуючы Латыпаву, я, можа, так і пайшоў неяк па кар'ернай лесвіцы. Калісьці, вяртаючыся з Польшы, я спрасіў Латыпаву, ведаеце, я вось не ведаю, куды ісці, пасля пасады пасла, можа, ў бізнес. Ён кажа, ну, ведаеце, Павел Павлович, я думаю, што вы можете пайсці ў бізнес, і, можа, вы нават станеце паспяховым бізнесменам, але ці будете вы мець тое задавальненне ад таго, што вы робіце? Не. Я сказаў, не. Вам трэба ісці далей на дзяржаўную службу. Але ж вы мелі задавальненне размаўляць з Лукашэнкам, які паабяцаў... Задушыць уласнымі рукамі. Да, як гэта атрымалася? І ён сказаў, што калі я... То бок пасля ўсяго гэтага хейту, які вы атрымалі, што вы нібыта конкурент... Ён сказаў, што я маю інтэнцыю стаць там нібы прэзідэнтам, супраць яго, што калі ты мяне здрадзіш, я задушу тебя собственными руками. Докладно так и сказал? Так и сказал. Если ты предашь меня, я задушу тебя собственными руками. Ты должен знать, что в этой стране ты не сможешь жить. Если ты думаешь, что ты займешься бизнесом, то никакого бизнеса ты здесь иметь не будешь. Ты будешь никем. Ты помни об этом всегда. Калі вы зразумелі, што гэты чалавек насамрэч дыктатар? Яшчэ перад выбарамі 94-го года. Популіст. Популіст, а пазней ужо 95-й дыктатар. Я не галасаваў за яго. У меня бацька адзін з заснавальнікаў Беларускага народнага фронта. Ён быў сустаршынёй партызанскай раённай рады БНФ у Мінску. Я выхоўваўся ў беларускамоўнай сям'і, но шмат бацька размаўляў на беларускай мове. Ён вельмі вывучаў беларускую гісторыю і культуру. І мой брат таксама. Яны хадзілі на мітынгі з мамай заўсёды разам у 80-е гады, у Курапаты. Я памятаю, как побіла міліцыя бацьку. Они галасавалі за Пазняка, я не галасаваў за Пазняка. Зіновий Станіславович, я калісьці сказаў, я ўдзячны, што Беларусь незалежная дзяржава, на гэтым ставлю кропку. Але тут можна па-рознаму ацэньваць ролю палітыка ў гісторыі. Я галасаваў за Шушкевіча. Як вы уяўляеце дзень сыходу Лукашенка? Ці гэта будзе як з Ярузельскім у Польшчы? Ці гэта будзе як са Сталіным у 53-м годзе? Як? Ну, і Ларыонаў, дарэчы, у Карпатшы сказаў, вядомы, да, расійскі палітолог, палітык, ён сказаў, што 3 бадай жа шляхі, як заходзіць тыраны. Мне падаецца, ён вельмі, яго цікавіць сілавымі. Да, ён казаў пра тое, што чалавек сам адыходзіць з жыцця, ці там вайсковы пераварот, ці пытанне знешняй інтэрвенцыі. Ну, давайте адмінусоўваць гэтыя пытанні, да. Проста сядзець і чакаць, гэта не наш метад. А іншы трэба адмінусаваць, значыць, ёсць яшчэ 4-й фактор. А як ён адыходзіць? Ну, як ён адыходзіць? Гэта пытанне, я думаю, што магчыма разглядаць варыянт і ваеннага перавароту, ці калі сілавікі яго зробяць тое, што павінны будуць яго скінуць, хутчэй за ўсё гэта можа быць стараванае з Масквы, з Крымля, бо ў гэты момант можа нейкі быць пагрозы для Расіі, іміджавыя, палітычныя, ці ўжо ўвогуле будзе не кантраляваць самого сябе, калі яму перададуць С-400. Дарэчы, я быў бы здзіўлены, калі расіяне перадалі бы комплексы С-400 Лукашэнку, но яшчэ засталося толькі ядзерную кнопку яму даць. Ну, гэты ж чалавек, ён жа хваліўся тым, што ён увайшоў у клуб ядзерных дзяржаваў пасля таго, як он атамную электрастанцыю адкрыў, да, у Астраўцы. Тады можа быць якраз такі варыянт, што і пераварот. Другі варыянт, што ўсё ж такі пад ціскам людзей, пад цяжкай эканамічнай сітуацыяй, но менавіта вялікая колькасць людзей на вуліцах гарадоў Беларусі прывядзе да гэтага. Хтосьці скажа, ну гэта нереально, ну хто там заўтра выйдзе, да ніхто. А я не кажу, што заўтра. Ну, добра. Не заўтра раніцай, так у дзень, вечарам. Панства, пад гэтым відэо ёсць шмат месца для вашых каментароў, і я не бачу ніякіх перашкодаў, каб іх там пакінуць і выказаць сваё меркаванне. У чым сэнс жыцця?
в жыцці у тым, каб ствараць, каб заставіць пасля сябе штосьці вартаснае. Сэнс — гэта нашы дзеці. Мы жывем для дзяцей. І сэнс — это сапраўды, калі будуць успамінаць і казаць, што ты штосьці добрае зрабіў на гэтай зямлі. Калі гэта проста скажа ваш сын альбо дачка пазней, это таксама ўжо, а можа, это самае галоўнае. А калі да гэтага ты дадаш штосьці створанага табой, і аб гэтым скажа больш людзей, будзе памятаць пра гэта больш людзей. Ну, мне здаецца, у гэтым сэнс. Ствараць. Вялікія грошы. Гэта важна? Я калісьці паставіў пытанне таксама для сябе. Ну, вось дзень нараджэння. Што я хачу? Я памятаю дзяцінства, як я чакаў дня нараджэння. Это было самае вялікае свята. Ну, конечно, Павлуша любіць падаркі, каб яму дарылі ўсё там. Это было вау, класна. Пазней калі я памятаю, першую кватэру будаваў, гэта было цяжка, я быў студэнтам, зарабляў грошы, я быў уже юрыстам. Юрыстам яшчэ не стаў па адукацыі, але мог працаваць як юрыст. Пазней я ў фірме да пераходу ў МЗС, это 5-й курс юрыдычнага факультэта, зарабляў даволі вялікія грошы, $1000 США. Уяўляеце, 95-й год, $1000 США. Нават зараз гэта добрая сума, тады гэта была нейкая касмічная. Мне дырэктар кампаніі сказаў, што ты робіш, ты з глузду з'ехаў, куды ты ідзеш у МЗС? А я хацеў, я пайшоў, правда. Ну і пазней другая кватэра, трэба было эканоміць. А пазней нейкі дом, гэта таксама даўгі. І пазней вось здесь я ў Парыжы я зразумеў, а што мне трэба? Мне ўсё ёсць. Дом ёсць, машына ёсць. Не трэба. Да, дом ёсць, машына ёсць. Нібы і грошы ёсць. Магу, самарэалізаваўся, зарабляю, ну, больш-менш на хлеб з маслам заўсёды хопіць. А што мне на дзень нараджэння трэба? Да мне нічога не трэба, мне ўсё ёсць. Так што, ну, кажуць, няма ліміту, да? Кажуць людзі, вось чым больш, яму, кажуць, яшчэ больш хочацца. Не так. А пра што вы марыце? Я хачу быць у Беларусі, хачу жыць у Беларусі. Я прачынаюся з гэтым, я думаю пра гэта, мне сніцца Беларусь. Мне сняцца сны аб Беларусі. Ці атрымліваеце вы асалоду ад жыцця ў гэтыя часы? Не. Няма жыцця. Увогуле? Не, няма жыцця. Прыватнага жыцця няма, ёсць праца, ёсць дзейнасць, ёсць рух, ёсць мэта. І ты выкладваешся максімум для таго, каб дасягнуць мэту. Бывае цяжка. Не, бывае, конечно, бывае. Так, не то, што няма веры, а просто, што разумееш, што дзіўная сітуацыя. Я калісьці раней памятаю, калі былі шмат працы, ты стамляешся і разумееш, што ты просто валішся з ног. І тут нейкая дзіўная рэч адбываецца. Ты разумееш, што з пункту гледжання энергетыкі, сустрэч, кантактаў, працы, якую ты падымаеш, рухаў, дзеянняў, все гэта настолькі больш маштабна, на больш адказнае, а ты не валішся з ног. Пачакай, стоп. Так ты ж павінен заваліцца з ног. Ты павінен просто упасть, заснуць і просто спаць там дзень. Не. Все равно ты падымаешся раніцаю, все, наперад. Абсалютная ідылія для вас, гэта што? Балкон, рэчка, мора. Гэта заслона такая, лёгкая, белая, развіваецца. Букет руж на стале. Гэта сонейка, якое заглядае у гэтае ваконца. Ну і далей можам працягваць. Якой вы бачыце сваю старасць? Внукі, праўнукі. Я ім расказваю, як гэта было ў жыцці, як варта не рабіць памылак, якіх памылак трэба пазбегчы, як трэба любіць, кахаць, як трэба жыць, як цаніць кожную хвіліну, якую нам дадзена пражыць, і каб сапраўды ўкладваць у гэтую хвіліну, бо інакш мы існуем, мы павінны жыць. Ну што, мы адпрацавалі, прыйшлі дамоў, снялі абутак, селі каля тэлевізора. Ну, газеты зараз не чытаюць, раней быць, што газету адкрылі, да? І глядзім тэлевізор. Гэта жыццё? Не, гэта існаванне. Наколькі вы шчаслівы цяпер? Я кажу, я зараз не расцэньваю гэта, я ўвогуле аб гэта не думаю. 3 рэчы, якія вы жадаеце бачыць у ідэальнай ці новай Беларусі? У новай Беларусі гэта з пункту гледжання ўлада, якая сапраўды кантралюецца народам, пафасна, але інструменты все выпрацаваны ўжо гісторыяй.
многімі краінамі. Гэта дзе беларус сапраўды не будзе толькі вымушаны ехаць на дачу, бо на дачу таму, што трэба вырасціць агуркі, а агуркі трэба засаліць, агуркі трэба закатаць, і ўсё з гэтым звязана, бульбу выкапаць, каб зіму перажыць, бо інакш не хопіць на адзенне, бо гэта існаванне, гэта не жыццё. Каб рабіў гэта беларус, але дзеля задавальнення, каб кветкі садзіў на сваёй дачы. Ну, гэта ідэальная гісторыя. Это каб мы былі адкрыты свету, і свет адкрыўся нам. Беларусы кацяняткі? Не. Чаму? Беларусы доўга запрагаюць, але ўсё ж такі едуць. І гісторыя наша паказвала, што мы змагары. Бо што любіш? Беларусь, і гэта ўзаемна. Жыццё маліна? Не, конечно, гэта жыццё не маліна. Это не сахар, не цукар, гэта не салодкае, гэта рознае. Это немагчыма, калі бы ўсё было ідэальна ў жыцці, калі бы ўсё было лёгка, чалавек бы не развіваўся. Так чалавек марыць даляцець да зор, як Максім Богданович напісаў, мы все разом ляцім да зор. Таму, калі бы это было ўсё маліна, ўсё было такое салодкае, вау, нічога не развівалася. Мы павінны прайсці праз гэтыя цяжкасці, і праз гэтыя муры, пра гэтыя сцены, мы павінны іх прабіць, праламаць, прасунуць у шчыліну руку і разарваць, і адкрыць гэтую дзвер. І сказаць, мы тут гаспадары, мы беларусы. Бо то наша земля. Тут паміралі нашы бацькі, нашы дзеды і прадзеды. І я хачу вярнуцца і пакланіцца магілам сваіх дзядоў. Бо там мае карані. І беларусы будуць кіраваць на гэтай зямлі. Ніхто іншы. І ніякія узурпатары. Ніякія дыктатары, якія нішчылі і нішчаць. Я мару аб тым, што ў Беларусі сапраўды будуць... Краткевіч калісьці напісаў гэты прарочлівыя словы, што «Пане Божа, кажа ангел Богу, ну па што ж ты такую зямлю даў беларусам, дзе ёсць усё? Яны ж такія багатыя, ім жа рай стварыў на зямле». Ну пачухаў Бог патыліцу і сказаў, «Ах, да няхай у беларусаў будзе самае найгоршае ва ўсім свеце начальства, каласы пад сярпом тваім». Мой шаноўны Владимир Караткевич, чуеш ты наш з нябёсаў, ну скажы, што ўсё ж такі будзе ў нас нармальнае, самае лепшае начальство. Бо беларусы заслужылі гэта сваёй гісторыяй, сваім жыццём. Яны заслужылі 2020 годам, калі выйшлі і сказалі, не, мы не быдла, мы не стада, мы хочам людзьмі звацца, і мы завемся людзьмі. Бо мы беларусы, гэта... Мы не супраць кагосьці, мы за сябе. Беларус гэта не супраць, гэта прыўнясенне, мы за сябе. Дзякуй. Дзякуй вам. Дзякуй усім за прагляд. Дзякуй дзяўчынам з моўных курсах «Мова нанова» за дапамогу. Мы спадзяемся, што працягнем рабіць маліну па-беларуску. Зычу усім плёну, пахне чабор.